вельмі па-рознаму людзі ставяцца да неба. Зорка ляціць, трэба загадаць жаданне. Так. Вось, але ніхто ўжо не ведае, чаму трэба загадваць жаданне. Русалкі кураць, гуляюць у карты і кураць. Бо змей уже не так проста ляціць, ён камусьці скарб нясе. Ёсць такая назва чычаранц для плеядаў. Чычаранц? Млечны шлях — гэта рассыпаная салома. Аблокі маглі падаць з неба на зямлю, і яны выглядалі ў выглядзе жылет такога нібы. Ось месяц, ён же бывае там маладзіком, бывае у розных сваіх фазах. Як вы гэта тлумачылі, што яны бачылі? Месяц проста разрубаюць. Ён таму як бы памірае і потым нараджаецца зноў. Зорка Венера ўзышла над зямлёю. Ну вось. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст на Татнік Бай. Сёння мы паразмаўляем пра тэму. Я распавяду, як гэта ўсё атрымалася. Калі мы размаўлялі з астраномам Віктарам Малышыцам, я пачаў яму задаваць некаторыя пытанні, а ён такі кажа: ну дык я ж астраном, я пра гэта не мушу ведаць. І увесь час пасылаўся на Тимофея Авіліна, што трэба з ім паразмаўляць. І гэтым разам у нас у гасцях якраз той самы Тимофей Авілін, даследчык этнаастраноміі, ну і даследчык шмат чаго яшчэ, пра што мы таксама сёння паразмаўляем. Прывітанне, Тимофей. Усім прывітанне, Максім. Адразу пытанне, якое мяне павергла у такі роздум вялікі. Калі я пачаў гугліць, што такое этнаастраномія, ну, вядома, што этна і што такое астраномія паасобку, магчыма, гэта нешта па-іншаму значыць, ці гэта тое, што мы ўсе і думаем, што гэта нейкая народная астраномія, і ці што гэта такое? Да, так і ёсць. Па сутнасці, этнаастраномія — гэта частка, ну, па-першае, археастраномія або культурная астраномія. Але этнаастраномія, па сутнасці, займаецца перыядамі вось канца, па сутнасці, 19 стагоддзя, ну і 21. То бок гэта акурат у нашых рэаліях, то бок, ну, вясковых, гэта тое, як на вёсках людзі, я бы так сказаў, якую іх стасункі былі з зорным небам, да? То бок гэта таму, што не толькі ж на зоркі глядзелі, там, як прыгожа пастаяць пад зоркамі. Гэта яшчэ нейкія прыкметы маглі быць, гэта павер'і маглі быць, гэта нейкія легенды, звязаныя з зоркамі. Вось, то бок гэта, па сутнасці, раздзел навукі, які даследуе астраномію народную ў кантэксце народных вераванняў. Вось. Ёсць проста там культурная астраномія, гэта ўжо шырэйшы трохі панятак. Ёсць археастраномія, гэта якія-нибудь там мегаліты, якія яны звязаныя, там сонца можа быць. Вось. А гэта этнаастраномія, так вот менавіта вот такі перыяд. У мяне таксама цікавае пытанне, для мяне цікавае адразу. З чаго раптам ты пачаў ёй займацца? То бок ты, не ведаю, любіш сам глядзець на зоркі, ці як гэта адбылося? У класе, можа, 6 быў, я пайшоў у Рэспубліканскі цэнтр тэхнічнай творчасці навучэнцаў на Макаёнка. І там быў гурток астраноміі. І яго, ну, вёў раней, ужо спыніў Цыркун Канстантин Іванович. Вось. І мы ўжо тады рабілі, у прынцыпе, нейкія навуковыя працы. Да? Тут такі, як бы, а-ля школьныя. Вось. Ездзілі там на канферэнцыі на нейкія. У свой час у Лужасна, да прыкладу, праходзілі такія зборы школьнікаў, якія займаюцца астраноміяй. Потым так атрымалася, што ён прапанаваў пашукаць беларускія назвы зорак-сузор'яў. І так адбылося, што, ў прынцыпе, не так і шмат матэрыялу было. І вот дзесьці з 2002 года я вось збіраю гэта, збіраю на вёсках, у архівах, у сяброў запытваюся. Я ўдакладню, то бок у 6 класе? Дзесьці 6-7 класы, не памятаю. І ён, настаўнік гэты, папрасіў пазбіраць... Не, это ўжо пазней трошкі было. Это мы пачыналі проста займацца астраноміяй, назіраннямі, да прыкладу, паглядзець там на планеты якія-небудзь у тэлескоп, паглядзець на сонца, замаляваць там плямы на сонцы, да прыкладу. Проста з цягам часу так атрымалася, што я перайшоў, атрымліваецца, такой, хоць я і фізік-ядзершык па першай адукацыі, але я паралельна пачаў займацца, атрымліваецца, ну, этнаастраноміяй. Яно нейкі так натуральным чынам усё перайшло. Вось. Можа быць, яшчэ закон таго, што астраноміі такой фізічнай у Беларусі, як ужо Віця казаў, Малышыц, што не так шмат людзей займаецца. Гэта, як правіла, тэор фізіка.
традыцыйныя гэтыя веды, ну іх, канешне, прасцей трохі збіраць. Да і проста было цікава паездзіць па Беларусі, вось, і сумясціць, атрымліваецца, нейкія такія вандроўкі, прыгоды, экспедыцыі з пачатковымі такімі навуковымі даследаваннямі. Вось, то бок я ездзіў, запісваў, усё на дыктафон запісваў паступова. Ну, ясна, чым больш матэрыялу назапашваецца, ну і ўзрост ідзе, вось, атрымліваецца, новыя ставіш этапы для сябе. Этапы па развіцці, ну, да прыкладу, гэтай тэмы. Вось. І таму, калі я паглядзеў, што ўжо артыкулы гэта для мяне мала, ну, гэта такая форма занадта простая часам бывае, асабліва тое, што тычыцца даследаванняў там, ну, этнаастраноміі, назовем так, да, ці фальклора. І ўсё-такі хацелася больш грунтоўную форму. Ну, вот кніга, манаграфія. А каб зрабіць кнігу, трэба, канешне, шмат часу і шмат матэрыялу. Ну, ўсё, і такім чынам я паступова як бы пачаў ездзіць, збіраць гэта ўсё. Потым усё ж астатняе пачынае захопліваць. Бо калі ездзіш, запісваеш, ну, штосьці, ты размаўляеш з людзьмі. Это нейкія прыгоды пастаянна могуць быць, нейкія новыя людзі, новыя мясціны, нешта новае даведваюся. Таму што калі спецыяльна гэтым не займацца і быць фізікам-ядершчыкам, канешне, там не выкладаюць і гісторый такіх. А тут, атрымліваецца, можна было проста ад людзей, якія гэтым жылі або жывуць, даведацца нешта. Не толькі, канешне, пра зоркі, там, пра русалак, пра ваўкалакаў, пра святы нейкія, песні паспяваць можна было, разам з імі можна было ўжо потым паспяваць. І гэта тады такое натуральнасць нейкая ёсць у гэтым. Калі знікае вось гэтая навуковасць, калі людзі прыязджаюць, усё, давай там вот запісваць. А тут, атрымліваецца, ты прыязджаеш, і калі ты можаш разам яшчэ і паспяваць з кімсьці, гэта больш, канешне, злучае. Вось. І ў гэтым ёсць свая жывасць нейкая. У мяне якраз пытанне датычыцца гэтых, можна сказаць, паездак. Наколькі складана было збіраць менавіта нешта пра зоркі, пра такія нейкія нябёсныя целы? Ну, таму што мне падаецца, што людзі пра гэта так мала і думаюць, і мала нейкія там, ну, назваў ёсць, таму што, ну, збольшага мы, калі размаўлялі, напрыклад, з дыялектолагам, то, ну, гэта проста размова там не пра кухню, пра такое звычайнае. А ўсё ж, ну, зоркі гэта пра нешта незвычайнае. Наколькі складана было нешта знайсці і пра гэта паразмаўляць наогул з людзьмі? Тут ключавое, канешне, ключавая фраза гэта калі не размаўляць пра гэта, людзі пра гэта не будуць казаць. Таму самае галоўнае, ну, адно з, прынамсі, галоўных, гэта, канешне, калі так прыязджаеш, ну, па-першае, самому цікавіцца гэтым шчыра. Як Жыглов казаў, што ты павінен шчыра цікавіцца чалавекам. Гэта першае, канешне. Ну і другое, трэба разумець, што трэба паступова чалавек як бы прыводзіць да такой тэмы, таму што не кожны чалавек нават узгадаць можа. А калі казаць, наколькі гэтая тэма папулярная, тут жа справа ў тым, што ў розныя перыяды, так бы мовіць, былі розныя як бы такія зацікаўленасці у вясковых людзей да зорак. Таму што калі гэта якое-небудзь 19 стагоддзе, там пачатак 20-го яшчэ, то, ў прынцыпе, людзі маглі арыентавацца па зорках, і гэта прагматыка. Так. Па зорках, па сонцу, па месяцу, да прыкладу. Ёсць нават запісы, калі па Млечным шляху арыентаваліся, і, да прыкладу, ёсць такія назвы на тэрыторыі Беларусі, на памежы, канешне, там, ну, на Палесе, як Чумацкі шлях. І вось кажуць, што па Чумацкім шляху чумакі вазілі соль, да прыкладу. Вось. То бок, адна частка гэта чыстая прагматыка. Вось паглядзець, зарыентавацца там, ясна, у дзень па сонцы, увечары, там, да прыкладу, па зорках, плюс ёсць яшчэ календарныя прывязкі, калі плеяды, ну, або сіта, калі ўзыходзіць. Вось, там, па Вялікай Мядзведзіцы або па возу, як ён там, куды дышла накіравана. Ну і, канешне, гэта тры каралі, або каромысел, які у нас называюць, гэта поясы раёна. То бок, вось гэтыя тры такія рэперныя сузор'і, яны арыентавацца дазвалялі. Ну, і ясна, канешне, што людзі ж не сядзелі і пастаянна на іх глядзелі, як бы, ну, які сэнс. Вось, таму гэта або ўранку глядзелі, або ўвечары глядзелі. Вось, гэта вот такі больш прагматычны момант, які быў. Другі момант, які мог быць, это, канешне, ну, назовем гэта так, рэлігійны, духоўны. Ясна, што людзі ўжо ў 19 стагоддзі на вёсках ведалі, што гэта мог быць там нейкі, ну, газавы шар раскалёны, ну, такое. Вось, ну, тыя, хто чытаў, можа, кнігі. Але, па сутнасці, зорка,
у традыцыі не толькі беларускай, канешне, гэта такі сімвал душы чалавека. Вось. Зрэдку вельмі кажуць, што гэта проста сімвал душы, але, канешне, у першую чаргу это чалавек. І таму, да прыкладу, калі глядзелі на зоркі, у залежнасці ад таго, як выглядае гэтая зорка, яскравая яна, цьмяная яна, ці паляцела кудысьці, адпаведна выбудоўваўся такі нябесны сусвет. Да? Такое адлюстраванне таго, што на зямлі, вось тое на небе ёсць. Вось. І таму, калі, да прыкладу, з'яўляліся каметы, вось, гэта лічылася чымсьці небяспечным. Это быў сімвалам вайны. Называлі мятлой, да прыкладу, камету. І казалі, што ў які бок хвост каметы накіраваны, адтуль як бы і будуць зметаць людзей, паміраць будуць людзі. Вось, то бок асноўны сэнс у тым, што ёсць гэты сусвет, ёсць як бы адлюстраванне нашае там, і зорка гэта душа чалавека, і, да прыкладу, калі зорка падае кудысьці долу, то чалавек можа памірае. Калі да гары леціць, можа нараджаецца. То бок тут такія розныя варыяцыі ёсць. Адпаведна маглі казаць, калі яркая зорка, это там здаровы чалавек, заможны чалавек, а самая яркая зорка цара. Калі гэта цьмяная зорка, ой, там можа ведзьмы там зорка або хворага чалавека. Нават ёсць такія, праўда, іх таксама мала запісаў, што калі зоркі побач, што гэта, як сям'я такая ідзе. Насамрэч, тут часткова ёсць паралелі з вясельнымі песнямі, дзе ёсць месяц, ёсць заранка і ёсць іх дзеці зоркі. То бок у вясельных песнях, не толькі ў вясельных, канешне, гэта сустракаецца. Таму атрымліваецца, што вось калі б людзі глядзелі на неба, яны не бачылі такія аганькі, да? Газавыя шары. Яны хутчэй так, глядзелі як на такое, на легенды, на нейкі, да? Ось як бы на паралельны сусвет глядзелі. І для дзяцей гэта ж магло быць цікава, да? Потым з гэтым маглі быць звязаны розныя якія-небудзь вераванні, там, да прыкладу, папулярнае самае, это зорка ляціць, трэба загадаць жаданне. Так. Вось, але ніхто ўжо не ведае, чаму трэба загадваць жаданне. Вось. Адзін з варыянтаў, які атрымаўся знайсці, што нібы зорка, якая ляціць, гэта анёл, ляціць па душу чалавека, які ўжо адыходзіць у іншы свет. І таму як бы чалавек просіць у анёла, каб ён яму дапамог там, ці нешта даў. Это такія больш, канечне, рэлігійныя ўжо ўспрыманні. А былі такія, як бы, як прымхі, калі, да прыкладу, дзяўчына хацела, каб былі даўгія валасы, калі зорка ляціць, трэба было тузаць гэтыя валасы, і усякі даўгі хвост, такія валасы даўгія будуць. Ці, да прыкладу, папулярна ёсць такое пра бародаўкі, што калі бародаўка ёсць, трэба скідваць яе. Калі ўжо так пра міфалогію трошкі казаць, гэта, канешне, што калі зорка ярка ляціць, што гэта змей ляціць. Я ведаю, што шмат хто будзе казаць цмок. Я бы так не казаў, шчыра кажучы, таму што цмок гэта даволі спецыфічнае найменне для такого з'явы. Вось. Усё-такі часцей запісваецца або змей паляцеў, агністы змей які-небудзь, або вось на поўначы кажуць, што гэта худ ляціць. Па сутнасці худ гэта таксама або змей, там, або нейкі такі вобраз, не той, што чарта, проста і змей, і гэта такі амбівалентны вобраз. І гэта з аднаго боку і дабро, бо змей уже не так проста ляціць, ён камусьці скарб нясе. Але ён кагосьці забраў гэты скарб. Бок ён такі, як бы аднаму дабро, а іншаму не вельмі добра. Вось. Або казалі ўвогуле, што гэта ведзьмы, можа, нейкія лётаюць. Або там чэрці. Это, конечно, чорт, гэта занадта ўжо абстрактнае такое ж паняцце. Яго да ўсяго можна прывязаць. Але ў цэлым вось небесны сусвет, ён быў вельмі разнастайны, то бок і прагматычны бок у ім быў, і нейкі дыдактычны бок быў. Тыя назвы сузораў, якія ёсць, гэта ж не проста сама па сабе назва. З імі звязана якая-небудзь легенда або гісторыя, якая вучыць чалавека, да прыкладу, дабру, да? Або не красці вучыць. Вось, таму што які-небудзь балканскія ўяўленні ёсць, што млечны шлях гэта рассыпаная салома, што кралі салому, і вось там бачна гэта. Вось. Пра сіта, да прыкладу, ёсць уяўленне, што там калісьці маці Божая, яна была з гэтым сітам, потым святы нейкі сеў, пагнул гэтай сіты, і гэтак далее. То бок, атрымліваецца, гэта не толькі сама назва, да? І вось калі бачны гэтай сузоры, а гэта цэлы такі паралельны ідзе сусвет дыдактычны ў тым ліку, і, канешне, вельмі шмат прывязана да хрысціянства. Вось. Таму што, да прыкладу, у каталіцкіх больш частак пояс раёна Тры Каралі называецца, што звязана з святам Вадохрышча. Вось. Там Каромысел ёсць такая назва. Воз, кажу, да прыкладу, Алеяшова павозачка або Іллёў воз, святога Іллі воз.
прынамсі вось 20 стагоддзе ўжо гэта такая прывязка чыста хрысціянская. Я ведаю, што шмат хто з аматараў любіць прывязваць гэта ўжо да паганскіх нейкіх уяўленняў старых. Так. Але справа ў тым, што это ўжо іншы перыяд. Это, увогуле канец 19-го, там 20 стагоддзе гэта перыяд, калі вельмі ўсё намяшана. І чыстых хрысціян, па сутнасці, такіх ужо прама, у такой ідэальнай форме, іх, напэўна, канешне, не так і шмат было на вёсках. Бо гэта, калі чалавек чытае замовы нейкі, няхай яны накіраваны на маці Божую, каб яна дапамагла. Вось, ці там нейкія прымхі, забабоны, гэта ж не хрысціянства ўжо ідзе у чыстай форме, але гэта ўсё такая сумесь ідзе. Вось, таму можна сказаць, што небесны сусвет, ён такі змяшаны з нейкай часткова архаікай, бо ў нас ёсць шмат паралеляў балтаславянскіх. Да прыкладу, сіта назва, яна папулярная ў Літве, Латвіі, Эстоніі. Эстонія, конечно, не Балты, вось, але вось з тым рэгіёнам. Ёсць, да прыкладу, назвы, якія характэрныя для палякаў больш. Это назва бабы, плеядаў. Вось. Або там валасажар ёсць такая назва, яна характэрна ўвогуле для украінскай тэрыторыі больш. А ёсць весажары, гэта ўжо больш такая частка ідзе звязаная з рускай традыцыяй. Калі можна так, канешне, казаць рускай, гэта проста розныя рэалы, якія мы бачым на тэрыторыі Беларусі сустракаюцца. У Беларусі таксама, магчыма, былі міфы, звязаныя з оркамі, магчыма, распавядалі нейкія легенды, я не ведаю, як рымскія легенды, там, што Сатурн ёсць, які там з'яўляецца, вось ён еў там нейкіх дзяцей, ці там Венера, яна там вось гэта прыгажосць, і так і казалі беларусы. Ці нешта іншае у нас было? Зорка Венера ўзышла над зямлёю. Вось. Ёсць розныя легенды, але іх, канешне, не так шмат запісана. І гэта не такі прама ўжо там, як распрацаваны грэцкія сюжэты. І тое сумняюся, што іх насамрэч так ужо і грэцкіх міфаў шмат запісана. Гэта таксама хутчэй ўжо больш такі на той момант апрацоўкі былі сур'ёзна літаратурныя. Это тое самае, што можна ўзяць цяпер нейкія гэтыя запісы пра сузор'е зоркі і дапрацаваць іх і напісаць, да прыкладу, казку якую-небудзь. Вось, то гэта можна зрабіць. Як правіла, апісанне сузор'ю яны больш лаканічна ідуць. Да прыкладу, пояс Арыёна называюць 3 касцы. І называюць так, таму што нібы, калі людзі ўставалі касіць, яны глядзелі на неба, і вось як гэтыя 3 зоркі ўзышлі дзесьці над аскраем самым, вот так і касцы ўзыходзяць касіць. Бабы, да прыкладу, у польскай традыцыі, гэта маглі быць як там, гэта плеяды бабы. Зорнае скопішча плеяды называлі там бабы. У нас, канешне, сіта часам часцей называлі. Вось. І гэта была асацыяцыя, можа, з дзяўчынамі, якія там несуць нешта есці. Вось. То бок такія больш легенды больш прасцейшыя. Калі гэта Іллёў воз, вялікая мядзведзіца, ясна, што тут ужо такія ідуць уяўленні, звязаныя са святым Іллём, які ездзіць па небе, там пужае ўсіх, б'е там чарцей і так далей. І таму атрымліваецца, што тут гэтыя вобразы, іх можна раскрываць праз больш такую глобальную прызму, да, там хрысціянскую, калі это святы Ілля, ясна там. Каромысел ёсць яшчэ такая назва, гэта пояс Арыёна. Вось, і лічыцца, што вось там была там дзяўчына, яна там, ёй было цяжка жыць, і вот Бог смілаваўся і забраў яе на неба. І таму мы бачым цяпер, як там па воду ідзе дзяўчына. То бок такіх прама ўжо легенд, каб прама легенда такая распісаная была. Вось можна з Магілёўшчыны прывесці такую легенду пра Млечны шлях, што калісьці даўно, калі Бог яшчэ хадзіў па зямлі, вось, і чорт, ён пабачыў мужика, які даю карову. Чорту захацелася малако, вось, ён хацеў это у мужика нешта там, малако гэта са збанам выменяць на штось, але Бог пабачыў, пачаў бегчы за чартом, чорт ухапіў гэты жбан, і пакуль ён бег, разліваў гэтае малако. І вось тых часоў мы бачым на небе вось гэту малочную дарогу. Вось. Насамрэч, канешне, як я ўжо казаў, ёсць такія назвы, як яшчэ чумацкі шлях, і гэта вобраз такіх чумакоў. Это не то, што вобраз прама, гэта хутчэй такая асацыяцыя, што яны вызначалі шлях. Так маглі адно з самых папулярных уяўленняў на тэрыторыі Беларусі гэта птушыная дарога, што па гэтай дарозе птушкі ляцяць увосень, або вяртаюцца ўвесну, ляцяць або ў вырай, або ў цёплыя краі.
Вось. Ну і там часам кажу, это гусіная дарога або жураўліная дарога. І гэта насамрэч вельмі распаўсюджаны вобраз, што менавіта гэта такая дарога птушкам на небе. Што вось Бог адмыслова зрабіў такую дарогу, каб яны ўжо не блукалі. Вось. Гэта такія больш-менш самыя папулярныя асноўныя ўяўленні. Ёсць такія ўжо больш складаныя, да прыкладу, на тэрыторыі Беларусі запісана назва такая ведзьмарага, ці ведзьма-рагіна, гэта такая кантамінацыя беларускага ведзьма і літоўскага рагіна. Это, магчыма, Венеру так называлі. Таму што, ведзьма-рагіна. Да, або ведзьма проста. Здаецца, я таксама запісваў, дзесьці ведзьма называлі. Ёсць часам называюць мядзведзіцы, што, магчыма, мядзведзіцы гэта таксама Венера. То бок тут ужо складана зразумець, таму што само слово зорка на вёсцы даволі часта азначае не толькі адну зорку, а можа азначаць, зорка як сузор'ю. І ў гэтым ёсць свая праблема, там свая спецыфіка ўзнікае. Атрымліваецца, які лексічны апарат тут ёсць. Як запытацца, што чалавек мае на ўвазе. А пра ведзьму чаму маглі так казаць? Ясна, таму што часта ведзьмы рабілі свае справы ўвечары. Это тое самае, як там, да прыкладу, класічная назва зорка Люцифера, да? Моргенштерн, назовем гэта так. Яно так называлася. Вось. І сапраўды гэта проста звязвалася з, магчыма, або ваўчыца, дарэчы. Бо гэта звязвалася менавіта з тым, што Венера ўзыходзіла ўвечары і ўжо там пачыналіся цёмныя сілы якія-небудзь. Або людзі там нейкія заломы там, можа, рабілі, ці там, варажылі. Проста гэта пачынаецца ўжо іншы перыяд, як бы. Не перыяд дня, калі сонца, а ўжо перыяд такі вечаровы ўжо больш. Калі можна там штосьці памухліваць. Дык гэта атрымліваецца, калі казаць пра хрысціянства і вось пра ноч, а ўсё роўна атрымліваецца ўначы ж гэта вось нешта цёмныя сілы, то бок гэта ж ўсё роўна не заўсёды ж было дрэннае нешта. Не, конечно, не. Тут нельга казаць, што гэта вот толькі так, а гэта вось толькі так. Таму што, да прыкладу, Венеру зарніцы маглі называцца. Праўда, вечарніцы, калі ўвечары, або заранка, калі зранку. Вось. То бок лічылася, што гэта дзве розныя зоркі і называлі, да прыкладу, Мар'я і Дар'я. Адна ранішняя, другая вечаровая зорка. Мар'я і Дар'я? Так, зорка Мар'я. Ёсць такое, зорка Мар'я і зорка Дар'я. Вось, то бок атрымліваецца адна ўвечары выходзіць, а другая зранку. Насамрэч падчас экспедыцыі таксама вельмі па-рознаму людзі ставяцца да неба. Адна жанчына мне казала: «Ой, я так баюсь неба гэтага цёмнага, чорнага, я выходжу, і нібы яно цісне на мяне, што вось там такое ўсё страшнае там». А іншыя, да прыкладу, кажуць: «Ой, я так люблю выйсці, паглядзець на зорачкі, там, вот это я там называю букет цвятоў, там, вот гляжу, там зорка полетела, мне так гэта падабаецца». Калі спрабуюць увесці такую номенклатуру тыпу беларусы, называлі зоркі так. Тут же пытанне, у якім рэгіёне як называлі. І гэта вось, напэўна, трохі так і, часам крыўна можа быць, што рэгіянальныя асаблівасці, рэгіянальныя вось гэтыя намінацыі, яны знікаюць, таму што ўводзяць, да прыкладу, навуковыя назвы нейкія. Такім чынам, як бы маналіт такі становіцца, але губляецца разнастайнасць. А гэта ж як і дыялекты, это ўсё, цікава, это развівае чалавек. Чым больш мову ведаеш, тым лепей. Чым больш назваў ведаеш, таксама добра. Это ж не матэматыка, дзе трэба сидзець і там дакладна ўсё ведаць. Гэта ж, як бы твоя культура, твой унутраны сусвет нейкі, духоўны. Пра дыялекты так па знаку якую-нибудь паставім, што паслухаць можна. Але таксама пытанне ўзнікае, наколькі шмат вось гэтых назваў, саманазваў беларускіх за ўвесь час вы наадшуквалі? Ёсць нейкая таксама статыстыка ці нешта такое? Калі колькасць запісаў гэта адно, колькасць унікальных назваў гэта іншае. Вось колькасць менавіта вось унікальных назваў, вось калі вось тая самая Мар'я і Дар'я, вось нешта такога. Там, немагчыма, палярную зорку называлі там так. То бок саміх гэтых новых слоў, якіх мы можам атрымаць ад этнаастраномаў, ён наколькі вялікі? Я бы, напэўна, сказаў не столькі пра новыя словы, колькі пра новыя сэнсы, якія можна выкарыстоўваць. Таму што словы-то, якія там могуць быць новыя словы? Сярод іх валасажары, так валасажары просто незразумела дакладнай этымалогіі або весажары, там ёсць варыяцыі. Але за гэтым словам хаваецца же сэнс пэўны. Вось што важна. І гэта ўсё можна выкарыстоўваць
абсалютна ў розных нейкіх варыяцыях. Я не ведаю, мерч нейкі рабіць, ці там мульцік нейкі можна зрабіць. Для дзяцей можна нейкую казку напісаць, калі захоўвацца ў межах гэтага сэнсу. А так, агулам, я нават, шчыра кажучы, не памятаю, можна паглядзець у кнізе потым, напэўна, некалькі дзесяткаў унікальных назваў. Але сэнс у тым, што калі мы кажам пра сузор'е, то тут, канешне, больш стабільна ідуць намінацыі, што прама, можна вылучыць арэалы, пэўна, як гэта ідзе. Калі мы кажам пра нейкія такія адзінкавыя ці малаколькасныя фіксацыі, там, Венеры назвы, там, ці зорак нейкіх, там трошкі пабольш будзе. А так, у астатнім, ўсё-такі ёсць падзел на тэрыторыі Беларусі для папулярных сузор'яў, як яны ў кожным рэгіёне называліся. Іх, насамрэч, не так і шмат, і гэта і лагічна, іх і не павінна быць шмат. Так. Таму што все-таки зорнае неба, яно больш-менш стабільнае і стацыянарнае, і няма такой прямо змены канфігурацыі сузоры. Гэта трэба там 1000 год, каб паглядзець там, куды там, наколькі змянілася там канфігурацыя. І таму гэта даволі стабільныя аб'екты. І таму, менавіта таму па іх можна было вызначаць час. То бок ты ведаеш заўжды, што 8 гэта там, а гэта там стаіць. Што яно там не разбегаецца нікуды. Таму тут і не можа быць вялікай варыяцыі. Па-першае, а па-другое, закон таго яшчэ, каб у нас былі варыяцыі, это трэба, каб на зямлі, менавіта на зямлі, не ў гарадах, а на зямлі, каб селіліся проста людзі розных нацыянальнасцяў. Не ведаю, татары, да прыкладу. Але татары бы называлі назву па-татарску. Вось у чым справа. І ёсць, я думаю, нейкія запісы, там, дзённікі, дзе там, хутчэй за ўсё, і будуць татарскія назвы. Толькі пытанне гэта, якія татарскія? Это татарскія народныя, ці татарскія, я не ведаю, можа, з Карана там узялі. Я ж кажу, на тэрыторыі Беларусі, у прынцыпе, бачна, дзе ідуць нейкія ўплывы, там, польскія часам, дзе балтыйскія арэалы, дзе там украінскія больш паралелі, дзе рускія. Вось гэта асноўныя такія. І то бок можна таксама, як і там, умоўна, дыялект, мы ведаем 4 зоны, то бок таксама можна падзяліць Беларусь на некалькі зонаў. Канешне, да. І ёсць асобны рэгіён, такі даволі унікальны, там, дзе назва Валоскі сустракаецца. І гэта рэгіён невялікі на паўночным усходзе Беларусі, там, дзе крывіцкія зоны пачынаюцца. І гэты арэал цягнецца ажно туды на поўнач пад Пскоўшчыну. А што такое Валоскі? А невядома, што гэта такое. Сур'ёзна? То бок такая загадка? Ёсць некаторыя назвы, да прыкладу, як вісажары, як валасажары, як валоскі, які стары інтэрпрэтацыя 70-х гадоў, што это там з Богам Велесам звязана нешта. Ёсць інтэрпрэтацыя, што якія-небудзь валосы, валасажары, гэта можа быць проста пэўны тып прычоскі дзяўчыны. І таму тыпу... Але ёсць вялікая памылка ў тым, што часта плеяды блытаюць з узор'ем назву. Валоскі там і так далей блытаюць з назвай навуковай воласы Веранікі. То бок этымалогія не зусім ясная. Ёсць розныя варыянты, канешне, але яны, хутчэй за ўсё, такія надуманыя збольшага. Хаця валасажары — гэта папулярна ўкраінскае вельмі прозвішча. Сустракаецца часта сіта, да прыкладу, назва. Папулярная у Літве, да прыкладу, у свой час гэтай арганізацыі розныя так называліся, і гэта афіцыйна прынятая назва, у прынцыпе, і дагэтуль у Літве. У Латвіі, да прыкладу, назва сіта вельмі часта сустракаецца ў загадках і ў спевах. У нас гэта форма іншая, у нас гэта менавіта сустракаецца як намінацыя плеяд. То бок і там гэта паўсюль плеяды, але ў нас гэта больш захавалася як назва такая. А ў іх гэта там перайшло, там, больш падрабязна дзесьці там. Калі б у нас былі прама хвалі міграцыі нейкія такія сур'ёзныя і рэгіён, дзе шмат нацыянальнасцяў, тады, канешне, было б, напэўна, больш разнастайнасць. Але ў нас гэта разнастайнасць, яна спачувае ў тым, што могуць быць розныя формы слова. Дзесьці сіцца, дзесьці сіто, сіцішка, рэшата, рашотка, рэшатні і так далей. Але, я так разумею, што і ў астатніх краінах таксама не тое, каб вельмі разнастайна было, уся краіна там пястрыла там рознымі назвамі. Канешне. Але то бок мы ўсё роўна можам сказаць, што гэта, хутчэй за ўсё, калі там пачуем такое слово пра зоркі, гэта хутчэй за ўсё
недзе ад нас і прыйшло, можна так казаць? Хутчэй можна сказаць, што якому рэгіёну гэта належыць. Вось так па рэгіён. Там гэта ж калі рэальна гэтыя даследаванні ідуць, там не так проста сказаць, калі гэта з'ява з'явілася і яна прыйшла, ці наадварот яна тутэйшая. То бок гэта трэба таксама прымаць ва ўлік. Плюс трэба разумець, да прыкладу, вось у палякаў цікавая такая гісторыя, што у іх вельмі яскравы варыянт назвы бабы для плеядаў. Это прямо бачна, это здаравенны арэал. А назва сіта, яна ідзе больш туды да Балтыкі. Вось. Ну і там у нас, канешне, ідзе, ну і гэтак далі, там уздоўж Балтыкі ідзе. То бок цалкам можа быць такое, што можа быць гэтая назва бабы, можа быць яна арыгінальная славянская, якая вымесціла потым сіта балтыйскае. Але зноўку. Прычым гэта даволі старая назва з 15 стагоддзя фіксуецца ў бібліях. Вось. Біблія это проста насамрэч кніга, там кніга Іова ёсць, дзе акурат сустракаюцца назвы сузорыў. І таму гэта вельмі важны такі матэрыял для таго, каб у розных краінах, калі рабілі пераклады Бібліі на розныя мовы, можна проста вельмі старыя назвы словаў гэтых знайсці. Адсачыць, так. І гэта, ну, это асобны такі спецыфіка асобная, і матэрыял вельмі такі спецыфічны. Да прыкладу, у Лужыцы ёсць такая назва Чычэранц для плеядаў. Чычэранц? Чычэранц. Вось, там таксама этымалогія не зусім ясная. Там можа быць там 3 розных варыянты, што гэта там можа і птушка нейкая, што... а можа быць і з валасамі таксама звязана, там праз карані розныя. Вось, і такім чынам атрымліваецца, што вось гэты чычэранц, так ён можа быць старая нейкая ці паралельная форма для ўсходнеславянскіх моваў. Таму тут так адказаць, ну, што вот гэта так, ну, складана даволі. А сустракаюцца ўвогуле часам на тэрыторыі Беларусі проста адзінкавыя фіксацыі, тыпу вось гэты саломены шлях, якая ўвогуле, ну, яна павінна быць там, на Балканах. І да нас яна, ці гэта сапраўды архаічная, ці проста нехта вычытаў дзесьці ў кнізе і ўжо так пачынаў называць. Можа, пераехаў таксама і потым застаўся, так называў. Эмігранты пераехалі, канешне. Ну, цікава. А тады, калі размаўляць пра іншыя краіны, і вось Беларусь, атрымліваецца гэты рэгіяналізм, наколькі блізкія легенды і існуюць пра зоркі, і вось наогул пра астраномію? Неяк можна таксама прасачыць таксама нейкімі рэгіёнамі гэтай легенды існуюць аднолькавыя прыкладна, ці як? Тут залежыць ад самога сузор'я, таму што калі гэта Вялікая Мядзведзіца, то ў прынцыпе для еўрапейскага рэгіёна часцей за ўсё гэта адна назва звязаны з вобразам воза. Воз, павозкі, ёсць толькі варыяцыі, хто ездзіў. Там фурман ездзіў, ці проста там чалавек нейкі ездзіў, ці гэта святы Ілля ездзіў. То бок тут варыяцыі ідзе, то бок асноўны цэнтральны вобраз застаецца павозкі, а далей рэгіянальна ўжо ідуць, ну, розныя такія асаблівасці, я ж кажу, вот, хто менавіта і як карыстаўся гэтай павозкай. І гэта вельмі кантрасна, да прыкладу, з якімі-небудзь тюркскімі ўяўленнямі, дзе там гэта якія-небудзь коні, якіх крадуць там і гэтак далей. То бок тут ёсць яшчэ такі цікавы момант, як людзі уяўлялі гэтыя аб'екты. Адна справа гэта калі кожная зорка гэта нейкі вобраз, да, вот як там, да прыкладу, у Вялікай Мядзведзіцы там 3 кані і павозка. А іншая справа гэта калі кожная зорка гэта асобны вобраз, там 3 кані, там злодзеі ідуць там і там яшчэ нехта. То бок як сам чалавек успрымае аб'ект. Сіта, да прыкладу, это сіта, таму што там дзірак вельмі шмат, тыпу, у плеядах, і гэта як бы цэльны вобраз. Вот гэта сіта. А ўжо, да прыкладу, пояс Арыёна, там, дзе 3 зоркі, кожны з зорак гэта свой вобраз. Таму атрымліваецца, што тут на такім як бы семантычным узроўні ёсць свая розніца. Ну, ёсць, канешне, яўная розніца паміж Азіяй, паміж Еўропай, паміж амерыканскімі ўяўленнямі, там, інданезійскімі якім-небудзь і гэтак далее. А так, у цэлым, калі глядзець большага на арэал вось гэты еўрапейскі, вось там, балтаславянскі, германскі, у прынцыпе, тое, што тычыцца Вялікай Мядзведзіцы, яно збольшага аднолькава ідзе. Таму што, па сутнасці, усе гэтыя краіны, яны даволі культурна блізкія былі. Вось. Сітам там трошкі складаней, да, там ужо варыяцыі розныя ідуць, у кожнай краіне там могуць сваі быць. А з Вялікай Мядзведзіцай не. Ну і сам вобраз, да прыкладу, пояса Арыёна, там, дзе 3 яркія зоркі асноўныя, ён як бы вымагае называць гэты аб'ект вот, ну, вот, звязаным з 3 нейкімі персанажамі. Это або там 3 каралі, або 3 касцы, там, ну, у каго што.
Таму як бы яно і блізкае, просто закон таго, што людзі збольшага аднолькава ўспрымаюць у розных частках света самі гэтыя аб'екты зорныя, збольшага. Ясна, што не ўсё. Таму што калі у кагосьці там зоркі гэта просто карані, якія бачны з таго свету, для кагосьці гэта дзіркі ў небе і бачна як бы тое неба там 3, 7. А для кагосьці гэта зоркі гэта як аб'ект, як свечкі, як у нас, да прыкладу, што это свечка. І калі свечку скінуць, чалавек памірае там, да прыкладу. Нават такое казалі, што зорка можа ўпасці і на месца, дзе яна ўпадзе, там нячыстае месца. У гэтым асноўны сэнс, як мне падаецца, што мы настолькі ж далёкія, як і блізкія. У тым плане, што заўжды можна знайсці розніцу, але заўжды можна знайсці нейкія агульныя паралелі. І гэта вельмі добра. Мы як бы дапаўняем іх разнастайнасць і асаблівасці, а яны наш. Якраз вось распавялі про тое, што зорка падае, і я так падумаў, часам же здараецца, што падаюць на зямлю там кавалкі метэарытаў. Так. І там Малышыц, напрыклад, таксама распавядаў пра Брагінскі, што там самы дарагі. Самы папулярны, таму што ён распаўся, не памятаю, ён вельмі цяжкі быў, распаўся на шмат кавалкаў, і цяпер па розных музеях у розных краінах свету захоўваюцца гэтыя кавалкі Брагінскага. Так, але ці былі нейкія гісторыі, звязаныя вось там 19 стагоддзя ці пачатку 20 стагоддзя пра нейкія метэарыты, як яны, магчыма, распавядалі там, можа, пра старое, што ім перадавалі там бабулі, што вось упала тут зорка нейкая, і, магчыма, нейкая была з гэтага легенда, і мы там можам з даследавання ўведаць, што сапраўды там падаў некалі метэарыт. Нешта такое збіралася ці не? Агульна прынята, што часта, калі гэта жалезныя метэарыты падалі, людзі проста карысталіся як натуральным жалезам. То бок яны проста бралі сабе і там перароблівалі пад чыстая прагматыка. Упала, з сабой заберу. Так прама, каб на вёску упаў, там штосьці, здаецца, такіх прама фіксацый няма. Там ёсць фіксацыі з 60-х гадоў, это, дарэчы, вось кніга вельмі добрая, «Маўклівыя сведкі мінуўшчыны». Вінакураў Ляўкоў. Здаецца, на 60-х гадоў. І вось яны акурат сабралі частку такіх запісаў пра метэарыты, якія падалі ў нас. Але гэта ўжо пазнейшае. Ёсць такое паняцце перуновыя стрэлы, або, там сумесь часам ідзе перуновыя стрэлы, чортавы пальцы, гэта белемніты, выкапні. Перуновыя стрэлы там таксама не зусім ясна. Гэта магла маланка ўдарыць у пясок, ён мог там тады крышталізавацца ўжо. Так. А маглі таксама сказаць, там тыпу, перунова стрыла, да, там нейкая. І, людзі ж не будуць бегаць прама ўжо па гэтай стрэлы там шукаць. Ты больш цяпер сучаснымі метадамі складана знайсці метэарыт, калі невялікі. Так. А што казаць пра тыя гады? То бок сам пошук метэарытаў на тэрыторыі Беларусі гэта яшчэ вельмі складаная тэма. Я памятаю, што, здаецца, калі там 2 гады таму балід, калі быў вельмі яркі метэор, балід, людзі спрабавалі пашукаць метэарыт, але там нават, калі там 2 на 2 кіламетры, калі прыкладна ведаеш, амаль нерэальна знайсці. Такімі сродкамі, наколькі я разумею, простымі. Таму што калі гэта невялікі камень, які ўпаў, дзе яго шукаць? Упаў, адкуль ты ведаеш, куды ён упаў? Так. Ладно, у мяне яшчэ, я працягну пра такую тэму. Ўсё роўна людзі ж лічылі, што калі казаць пра 19-20 стагоддзі, што там гэта таксама сусвет, вось зверху, там дзе зоркі, гэта таксама там нехта жыве, там, можа быць, на месяцы жывуць людзі, нехта пра гэта мог казаць. То бок яны, ведалі, што быццам бы там нехта ёсць, праўда, ці не? Адразу некалькі розных узроўняў ідзе. Першы ўзровень гэта, да прыкладу, які-небудзь звязаны з хрысціянствам, дзе ёсць і першае неба, далі неба там анёлы жывуць, і так далей, да? Там на 7-м небе ад шчасця, да? Так. Таму што вось там ужо дзесьці туды далёка пайшоў. Потым было ўяўленне, да прыкладу, што на неба можна ўзлезці па такой шкляной гары, і таму людзі кіпцюры свае на вёсках часта хавалі куды-небудзь, тыкалі кудысьці ў дрэва, каб потым у куты куды-небудзь, каб потым пасля смерці гэтымі кіпцюрамі карыстацца, каб ускрэпсціся па гэтай шкляной гары туды на неба. Вось таксама не чуў ніколі. Это ёсць такое ўяўленне. Ёсць таксама выява адна, не памятаю, правда, якого стагоддзя, дзе бачна, што якая тыпу гара, і з аднаго боку сонца, з іншага месяц. І чалавек заглядае там, глядзіць, і там ужо неба нейкае. Гэта адзін узровень. Ёсць узровень казак.
это трошки іншы ўзровень, таму што у казках, да прыкладу, даволі распаўсюджаны такі варыянт, это калі у бабы з дзедам там дзяцей няма, і вось якая-небудзь гарошынка ў іх есть, гарошынка падае, прарастае і прарастае ажно да неба. І вось там баба кажа дзеду: давай лезь на неба, Так. ідзі там знайдзі мне там што-небудзь. Даволі часта гэта не добра скончваецца. Вось там або забіваюць там усіх, або там это дзед падае, або там авешкі там нейкія бегаюць. Вось. Это ўжо трошкі іншае ўспрыманне. Гэта такой, канешне, казачны свет. То бок адзін гэта такі рэлігійны бож, гэты казачны. Вось, да прыкладу, загадка ёсць такая: усё неба ў дзірках. Вось. І адказ іржышча. Вось. Атрымліваецца, што это ўжо іншы нейкі вобраз, гэта вобраз небеснага поля такога нібы. Это шматгранная такая культурная нейкая прастора, вось, і у кожны з яе частак нешта сваё існуе. Конечно, тут можна выдумляць, як там аб'яднаць гэта, але ці ёсць у гэтым сэнс, таму што гэта ўсё, это могуць быць нейкія розныя перыяды, гэта могуць быць розныя моманты, калі пра гэта ўзгадывалі. Вось, таму што там у царкве там ці ў храме адно нешта кажуць, на вёсцы там дзецям загадкі сваё нешта кажуць, да? То бок свая прагматыка нейкая ў гэтым была, там з дзецьмі пагуляцца, нейкая вобразнасць развіць у іх, калі пра загадкі казаць. Вось, калі гэта спевы, гэта яшчэ там ужо трэці, гэта паралелі такія, што зоркі, як дзеці там, ці там месяц, там сонца, муж, жонка і гэтак далей. То трэба разумець, што гэта заўжды нейкі шматгранны такі шматкомплексны вобраз ідзе. А як ён там ужо будуецца, гэта, канешне, ну, я маю на ўвазе па часе, там, калі што архаічна, гэта складаней значна, таму што загадкі лічацца, ну, прымі ўвогуле, простыя формы тыпу загадак лічацца даволі архаічнымі. Там якія-небудзь назвы, там вялікая мядзведзіца, ясна, што яна ўжо пазней з'явілася. Але пазней гэта 19 стагоддзе магло быць, калі адносна масавая адукацыя была, калі былі царкоўна-прыхадскія школы, калі кнігі, у прынцыпе, пачыналі па астраноміі з'яўляцца даволі распаўсюджана. Ну, таксама ж адукацыя. Проста такая ўжо больш навуковая адукацыя была. А калі казаць пра міфалогію беларускую, ці часта распавядалі вось пра Перуна таго самага, то бок не пра хрысціянскі свет, вось як Ілля, напрыклад, а нейкіх узгадваючы іншых багоў. Іншых багоў? Ну так, там, ну, тут праблема... Ярыла, там, я ведаю, што заўгодна. Перуны, ну, вось стрэлы Перуна я чуў ужо ад вас. Магла захавацца сама лексіка і нейкі, ну, яна магла на нейкія іншыя з'явы перайсці, ці над старыя з'явы, якія раней былі звязаны з нейкім такімі багамі, назовем гэта так. Ну так. І таму, ну, да прыкладу, у літоўцаў вялікі воз называецца Перкунас ратай. То бок гэта воз Перкунаса. І часта робяць такую інтэрпрэтацыю, асабліва мясцовыя даследчыкі этнаастраноміі. Вось. Яны робяць інтэрпрэтацыю, што гэта не так, што гэта воз перуновы, як бы, а што непасрэдна Бога Перуна. Усё, зразумеў. Бок яны робяць яўную звязку. Это тое самае, як вось, да прыкладу, як я ўжо казаў, назва там валасажары, да? Што не спрабуюць шукаць этымалогію больш такую прагматычную, можа быць, а спрабуюць міфалагічную, таму што адразу хочацца сказаць: о, это Велес. Таму што ёсць царкоўна-славянскія назвы, там Власіжылішча, Власіжэлішча і гэтак далее. Вось. І такім чынам як бы спрабуюць звязаць гэтую намінацыю з назвы месца, дзе тыпу жылі жонкі Велеса, можа быць, ці Велес там жыў і гэтак далее. Вось. Это, ну, калі пра сузоры больш казаць. А так, ну, ясна, што можа ў спевах дзесьці там штосьці ёсць, але тут самае галоўнае трошкі іншае, што само ўспрыманне чалавека ўжо да самой гэтай назвы, яно не звязана наўпростава з вераваннем у багоў. То бок гэта хутчэй такія архаічныя нейкія рэчы, якія засталіся. Так. Вось, якія, ну, перадаюцца. Такая ідзе спалучэнне, ідзе як бы хрысціянства і, назовем гэта, народных вераванняў традыцыйных, якое добра бачна там звязана з сакральнымі камянямі, сакральнымі крыніцамі, да? Калі, да прыкладу, кажуць, вось там камень стаіць, і там слідок Маці Божай, там, ці слідок чортавы. Часта такое так сустракаецца. Вадзічку беруць, капеечкі кідаюць і гэтак далее. З пункту гледжання хрысціянства гэта бесаўшчына. Ці там хадзіць маліцца да крыніцы.
Вось. Хаця, канешне, крыніца трошкі іншая, бо як бы там можна ее пасвяціць яе можна, і тыпу гэта ўжо вось такая вада свянцоная, так назовем. Але ўсё адно, калі так падумаць, это ж па сутнасці прыродны аб'ект. Так. І таму ідзе такое спалучэнне, як бы з аднаго боку хрысціянскі вобраз, вот Маці Божая там была, да, ці там плакала, можа, яна, ці сядзела там, можа, там з Хрыстом убегала, там села дзесьці, вось, з аднаго боку. А з іншага боку, ну, калі так абстрагавацца, гэта ж канкрэтны прыродны аб'ект. Вось. Таму наконт гэтых спалучэнняў яны існуюць, але у якой форме яны існуюць, як бы. Наколькі на ўзроўні сэнсаў гэта перадае архаіку. Просто што так захоўваюцца гэтыя вераванні, але гэта ўжо не азначае, што гэта вераванні паганскія ў прамым сэнсе такім яўным. Ну так. Бо гэта інтэрпрэтацыі, хаця вось вядома, што там нібы ў Менску, што там гэты камень дзед быў, што там яшчэ хадзіў, даглядаў за ім дзедок нейкі. Мы ж не ведаем дакладна, ясна, што можа ён паліваў гэтае малако, але ж мы не ведаем, з якімі словамі ён паліваў, з якімі сэнсамі ён паліваў. Непасрэдна самі такія згадкі пра пантэон славянскі, яны ж даволі раннія ўсе ідуць, таму што потым хрысціянства трошкі так пачыкала. Ну так. І па сутнасці таму і не маглі людзі у яўным выглядзе верыць у гэта ўсё. І таму паступова яўны гэты семантычныя сліды знікалі, і заставаліся рудыменты розныя, трансфармаваныя. Просто самі назвы ж заставаліся, яны перадаюцца. Так, але, да прыкладу, я ж кажу, што Перун б'е, да прыкладу, кажу, да? І тут можна гуляцца сэнсамі, што Перун б'е, што раней там верылі ў грамавержцы гэтага, які там біў, да, там на небе. І, напэўна, у гэтым будзе, канешне, праўда. Але цяпер людзей гэта засталося ў іншым зусім сэнсавым поле. Вось. Ці тое, што мы ўжо казалі, там Перунова страла. Канешне, раней маглі ўяўляць, што гэта рэальна, там Бог Перун там кінуў гэтую стралу, калі там якога-небудзь даганяў, там, не ведаю, не чарта, а кагосьці там, можа, там ваяваў там з кімсьці, можа, са змеямі ваяваў. Вось. Канешне, але гэта рудыментарнай формы, это трошки ўжо іншае. Это не так, што чалавек прыходзіць, о, вялікі Перкун, дапамажы мне. Ёсць і такія людзі, якія займаюцца гэтым, вераць. Это іх справа. Я просто да таго, што... Тут больш не пра веру, а больш вось як добра сказаў, што гэта рудымент, але ён проста як захаваўся, як традыцыйная назва. Так называлі, так казалі, ўсё. Але тады пытанне, ці былі такія нейкія зоркі, якім, магчыма, маліліся, вось, і думалі, што гэта таксама нейкая, як з ледавікам нейкім, ці нешта такое, там, Маці Божья вось свеціць, нешта такое бывало? Мне распавядалі, што былі людзі, якія выходзілі і маліліся на нейкія аб'екты, на зоркі на нейкі, але на якія дакладна там ужо невядома. І цалкам імаверна, што, можа быць, гэта не канкрэтная зорка, а просто там выйсці пад чыстае неба, памаліцца там і так далее. Але гэта не так. Заранка, там, дай нам хлеба. Хаця раней такое магло быць, калі верылі, да прыкладу, што гэта рэальная там багіня, я маю на ўвазе зусім архаічныя часы. Маглі, канешне, прасіць. Это натуральна, это тое самае, як ты ў зямлі нешта просіш. Дагэтуль жа ёсць людзі, якія з кветкамі размаўляюць, дрэва абдымаюць. Гэта ж усё, яно застаецца, і гэта вельмі добра, таму што не губляецца сувязь чалавека з натуральнасцю нейкай, з прыродай. У гэтым ёсць вельмі вялікі плюс. Збольшага гэта ідуць рэканструкцыі. У балтаў, у прынцыпе, у іх даволі доўга гэта заставалася, бо яны там жылі ў сябе, там дзесьці хаваліся, і я не памятаю, там гэта крыва-крыветы да якога стагоддзя, там да 16-го яны яшчэ змагаліся там, і жылі як нармалёвыя паганцы. А так... апошняй фіксацыі, не памятаю, 17-е стагоддзе ці 18-е, дзе нібы яшчэ казалі, што ёсць там людзі, якія вераць у старое, але гэта хутчэй, як па мне, я просто не спецыяліст у гэтым. Это вельмі спецыфічная ўжо частка ідзе, бо гэта, як правіла, пісанні ідуць якія-небудзь там лацінамоўныя, польскамоўныя, старапольскамоўныя. І гэта проста асобная тэма, ёсць вельмі добрае выданне, дзе людзі менавіта спрабуюць рэканструяваць пантэон славянскі. Там на аснове, канешне, паралеляў там з балцкім якім-нибудь пантэонам і гэтак далее. Пра зоркі тады яшчэ.
Як і што наогул можна пытаць, калі я паеду там у вёску да нейкай бабулі, пра зоркі, што важна даведацца, магчыма, першасна ёсць нешта такое, што абавязкова пра гэта лепш спытаць, раптам там дакажацца нешта ці наадварот новае з'явіцца. Новае заўжды можна нешта з'явіцца, асабліва там, дзе не чакаеш. Это, да прыкладу, пра гэтыя блокі, якія там падаюць, да, ці пра нейкія, не ведаю, аб'екты, пра якія проста людзі маглі не займацца гэтымі даследаваннямі. Вось. Бо ёсць стандартныя, папулярныя нейкія навуковыя даследаванні, звязаны з фальклорам, з песнямі, з камянямі, з крыніцамі, да прыкладу, там, казкі нейкія старыя і так далее. А ёсць проста такія з'явы, якімі проста ніхто не займаўся. Вось. Самае галоўнае гэта што? Гэта праяўляць цікаўленасць. І размаўляць са сваімі, ну, калі яшчэ жывы, баб, дзеда. Вось. Можа, бацька, маці, калі, ну, ад узросту ж залежыць. Таму што мне от распавядалі, былі такія выпадкі, калі, ну, знаёмы мой Ёнас Вашконус, ён ездзіў на вёску, прыехаў на вёску такі, ну, кажа, баба старая нейкая ляжыць, ну, баба, в сэнсе, бабка. Вось, і там дзеці яе. І от ён пачынае ей запытвацца, а вот як у вас там сузоры называлі, вось гэта. Яна, я ўжо не памятаю нічога. Але калі попыч там сидзела, там яе дачка ці ўнукі, яны такі кажуць, бабка, так ты ж нам сама распавядала, што вось на небе такое ёсць і такое ёсць. Таму тут вельмі класна, калі ёсць вось гэтая камунікацыя між пакаленнямі, і калі самі людзі жадаюць нешта даведацца пра старое. Вось. Гэта не абавязкова, канешне, каб гэта зоркі былі. Это проста побыт нейкі, як жылі раней. Проста вельмі шмат вайна зрабіла, калі шмат забілі проста людзей. Вось. Ну, другая сусветная. Вось. І проста фізічна меней людзей стала, і паступова гэтая абраднасць яна могла трансфармавацца. А калі так у цэлым казаць пра зоркі, ну, па-першае, трэба запытацца, якія ёсць зоркі, сузор'і на небе, можа, там, як яны называліся, якія легенды, можа, з імі звязаны, што пра іх казалі, калі на іх глядзелі, што казалі пра зорку, якая ляціць па небе, да прыкладу. Ці трэба было там штосьці рабіць, калі бачылі зорку. Яшчэ адно з такіх пытанняў даволі цікавае можа быць пра месяц, таму што ёсць плямы на месяцы, якія мы бачым. І даволі папулярнае ўяўленне это тое, што там Каін Авеля забівае. Вось. І мы бачым на небе, што нібы стаіць Каін і коле, да прыкладу, віламі Авеля. Вось. Або там кажуць, што вот там дзяўчына з каромыслам стаіць. А ёсць вельмі прыкольнае ўяўленне, што там трактар заехаў на месяц, што на месяцы ў плямах бачны серп і молат. Ого! Так што тут проста варыятыўнасць можа быць, ну, часам даволі такая цікавая, ну і проста прыкольная. Вось. Ёсць нават фіксацыя, это ўжо не зусім пра зоркі, што русалкі кураць, да прыкладу. Гуляюць у карты і кураць. Ну, ёсць такія проста фіксацыі. Яны ясна, што яны выпадаюць з агульных вось гэтых прынятых матываў, але яны самі па сабе, ну, у чымсьці жывыя тады. Вось. То бок вось гэты новыя рэаліі, якія існуюць, яны ўсё адно і прасоўваюцца туды, ў гэты аб'екты, ў гэты ўсе. Вось. Ну, ось атрымліваецца, пра месяц можна запытацца, якія плямы на месяцы, пра млечны шлях. Калі назву скажуць, можна запытацца, а чаму так называлі. Вось. Пра перуновы стрэлы можна, у прынцыпе, запытацца, таму што гэта такі, ну, даволі чортавы пальцы, ну, гэта не зусім ужо зоркамі. Але гэта такі, ну, адносна папулярныя тэмы. То бок самае галоўнае гэта спачатку даведацца пра назвы, потым даведацца кантэкст гэтай назвы, там легенда гэта нейкая, ці чаму так называлі. Ну і ёсць розныя, канешне, практыкі, якія маглі рабіць перад зоркамі. Ну, хутчэй за ўсё, гэта, канешне, як я ўжо казаў, это метэоры, якія там, калі зорка ляціць. Вось. Але, можа быць, і можна нейкі больш унікальныя нейкія знайсці фіксацыі, што трэба было там маліцца на зорку, таму што калі зорка падала, часам казалі, трэба было перакрысціць, ну і кажуць, перажагнуць зорку і сябе перажагнуць і сказаць, калі пан будзеш Ян, калі пані будзеш Яні. То бок лічылася, што гэта ляціць душа нехрышчанага дзіцёнка, так. І ты як бы надаеш яму імя. Это ўжо практыка ідзе. І цалкам імаверна, што можа быць ёсць такія яшчэ практыкі, якія, ну, дзесьці там адзінкава яшчэ можна запісаць.
Вось, або нейкія назвы, там, можа, на памежах нейкія спецыфічныя назвы, дзе чалавек, да прыкладу, там, дзе асабліва моўныя ідуць розныя зоны дыялектныя, калі сутыкаюцца, і чалавек, можа, чуў гэтую назву, але не разумее яе. І тады таксама варыяцыі могуць розныя ўзнікаць, як там марфемна гэта ўсё змяняецца. Самае галоўнае гэта цікавіцца. Вот прыйсці, пацікавіцца і выйсці паглядзець на неба. Гэта добра, дарэчы, для зрока. Нават на Валочыншчыне жанчына, ну, на жаль, ужо памерла, распавядала, што раней касцы выходзілі зранку, глядзелі на гэтыя 3 зоркі і тыпу глядзелі, каб лепей зрок быў, каб лепей касіць было. Вось, і такіх вось цікавостак можна ж паспрабаваць яшчэ запісаць, прынамсі. Я веру, што гэта можна зрабіць. Канешне, это не так проста, але калі чалавек, ну, нешта спрабуе шукаць, ён знойдзе, ось, калі цікавіцца. Ну, тым больш прасцей ж са сваімі размаўляць, калі... Конечно, так. Ну, тут зноўку, хто больш на вёсцы жыў, хто больш у гарадах ужо жыў, пераехаў, таксама ёсць свае такія моманты пэўныя. Хто больш адукаваны быў, так он ужо мог проста чытаць сам, які вершы пісаць, там, і начытаны больш быць. І тады гэта ўсё адно як бы дапаўняе ўсе гэтыя веды. Просто гэта трошкі іншая грань тады будзе. А так, як я ўжо казаў, «Зорка Венера» — суперпапулярны романс. І часта на вёсках так, о, «Зорка Венера». Там. Ну, і такі думаеш, ну, канешне, вы ведаеце Венеру і бачылі яе. Это тое самае, як, да прыкладу, з палярнай зоркай. Вот кажуць, вот па палярнай зорцы можна там выйсці. А вы бачылі яе, вы ведаеце, як яе шукаць. А вы ведаеце, дзе малая мядзведзіца. То бок, калі гэтым не займацца, калі, ну, не даследаваць, не рыхтавацца да гэтага, тады вельмі складана зразумець, якая назва якому аб'екту належыць. Вось у чым праблема. То тое самае, як любой тэмай займацца, калі, ну, непасрэдна не ведаць вось асновы нейкія гэтай тэмы, тады, канешне, ну, могуць узнікаць розныя такія непаразуменні ў гэтым усім. А часам бывае, што чалавек рэальна там ведаў нейкую назву, да прыкладу, старую, але ўжо не ведаў першасны аб'ект і называе ўжо нейкі другасны аб'ект. Ну, там, да прыкладу, каромысел — гэта вялікая мядзведзіца. Ну, у сэнсе, як воз вялікай мядзведзіцы. Вось, хаця пераважна гэта намінацыя, яна ідзе для чэк-рулі, ну, для пояса Арыёна. Галоўнае цікавіцца, пакуль ёсць магчымасць, але з кожным годам гэта будзе ўсё меней. Вось, это 100%. Я яшчэ вось хацеў паразмаўляць, мы пра гэта не размаўлялі, і я не ведаю, ці атрымаецца размаўляць пра такую з'яву, і ці яе апісвалі вось недзе нашы там продкі, ну, зацьменне. Яны ж бывалі, а яны пра гэта нейкім чынам распавядалі. Магчыма, гэта таксама нейкая назва ў гэтага была. Ну, насамрэч, класічнае, што зацьменне — гэта, што гэта тыпу цмок гэты, ён хоча з'есці сонца. І ёсць адносна шмат фіксацый, дзе людзі распавядаюць, што, ну, узгадваюць, калі сонечнае зацьменне было, не памятаю, на пачатку 20-го стагоддзя ці ў 50-х годах. Вось, і казалі, што вельмі шмат людзей, яны баяліся, беглі кудысьці ў хлеў, у хату і са свечкай сядзелі. Вось, бо, як я ўжо распавядаў, што калі на небе нешта ідзе не так, як звычайна, атрымліваецца, парушаецца вось гэты сусвет. А гэта ўжо азначае нейкім чынам можа ўплываць і на зямныя нашы справы. І таму людзі проста баяліся і беглі. Былі такія, ну, у нас менш, это ўжо не зусім з зацьменнем, але былі такія планетнікі. Это больш польская такая назва, але ў нас, напэўна, некалькі фіксацый ёсць. Это людзі, якія таксама нешта там аблокі маглі разганяць. Вось, то бок яны станавілі... Людзі, якія маглі разганяць. Нават ёсць фотаздымак, правда, ён, напэўна, з тэрыторыі Польшы, дзе нейкі вось гэты планетнік стаіць, вот так вот руку падымае, ну і нешта там кажа, напэўна, ці нешта такое. Вось, то бок, насамрэч, на вёску, вось, калі паехаць, калі запытваешся пра такога тыпу людзей, як правіла, гэта пэўная катэгорыя такая. Не каста, канешне, але гэта проста ведаючыя людзі. Я памятаю, прыязджаў у вёску адну, Сарочына, там, Любанскі раён. І такі хожу па вёсцы, там грукаюся, кажу, там, дзень добры, можа, вы пра зоркі нешта распавядзеце. І мне такі кажуць, не, мы не ведаем, ідзі ў тую хату, там ведьма жыве.
Ну ладно, я іду ў тую хату, грукаюся, мне гэта кажа, не ведаю, ідзі ў тую хату. Карацей, першы момант, што яны адна на адну там ведзьмы называлі, а Так. другі момант, што ўсё адно чалавек, які можа не столькі вось проста назвы ведаў зорак, а што нешта там вось мог рабіць з аб'ектамі на небе, нейкую камунікацыю мець такую, што гэта ўжо быў нейкі вельмі спецыфічны чалавек. Таму такая катэгорыя людзей была, якія маглі рабіць. Ну, канешне, зацьменем яны, здаецца, нічога такого не рабілі, бо што ты зробіш. А вось наконт, да прыкладу, аблокаў, былі, да прыкладу, вельмі вялікая колькасць абрадаў звязаны з выкліканнем дажджу, да прыкладу. Хоць это не зусім звязана з небам, але тым не менш. І прычым яны ж вельмі розныя абрады былі. Апахаць, да прыкладу, землю, глечыкі кідаць, мак кідаць у калодзеж, там, абысці хросным ходам, да прыкладу, землю выбранавалі там голыя жанчыны. Ну, то бок, таксама гэта, дарэчы, тэма, напэўна, будзе вось у запланаваным беларускім фальклорна-этналінгвістычным атласе, які, вельмі спадзяюся, пабачыць гэты свет у 25-м годзе. Вось. І там вось акурат можна будзе знайсці ўсялякія такія цікавосткі, і як на Беларусі там ваўкалакаў, як бачылі, як русалак бачылі, плямы на месяцы, што азначаюць, выкліканне дажджу, можа быць, абрад масленіцы і гэтак далее. То бок гэта грунтоўнае выданне плануецца, дзе сабрана з 80-х гадоў, ну і з артыкулаў ранейшых, і з архіваў інфармацыі, і, напэўна, адно з самых поўных, ну і статыстычна напоўненых дадзенымі. Вось. Так што і там можна будзе нешта пачытаць, да прыкладу, паглядзець можна пра млечны шлях, як называлі млечны шлях на тэрыторыі Беларусі. Вось. Ну і, па ідэі, будуць яшчэ ісці і артыкулы. То бок можна будзе не проста паглядзець на саму мапу, а яшчэ нейкі мінімальны такі аналітычны блок будзе. Ладно, калі ўжо прыйшлі пра гэты атлас, мы трошкі пра яго размаўлялі, і там была цікавая тэма класная пра русалак якраз. І ты таксама ўжо ўзгадваў, што яны маглі курыць і гуляць у карты. Вось. А што яшчэ рабілі русалкі, калі казаць ужо такое? Калі ты хадзіў па вёсках, ездзіў, і табе ж такое таксама распавядалі, правільна? Канешне. Ну, проста так адбываецца, калі, да прыкладу, чалавек, калі не ведае нічога пра зоркі, сузоры, ну, я що яго ўжо сустрэў, так трэба ўжо папытаць, там, што, як. Вось. І тут ад рэгіёна залежыць ужо. Вось. Ну, класічнае ўяўленне, што там русалка ў жыцці там ёсць, русалкі ў лесе, русалкі ў вадзе дзесьці. Такія больш цікавыя ўяўленні з палесем звязаны, што гэта русалка, там яны страшныя, з ікламі, з кіпцюрамі, там, цыцохі маглі іх называць. Таму што ў іх там каменныя або жалезныя грудзі, яны маглі забіць імі. Вось. Ну, як правіла, гэта ўсё, канешне, рабілася дзеля таго, каб, ну, прынята так, што каб дзеці жыта не тапталі. Вось. Пужалі дзяцей, каб яны там не бегалі, ну, не згубіліся у тым ліку. Вось. І ёсць там уяўленне, да прыкладу, што русалкі спяваюць, да прыкладу, што русалкі могуць замаўляць нават, што з людзьмі маглі размаўляць. Але гэта, канешне, ўжо трошкі паменей. Вось. А асноўную, ну, як бы функцыянальна, калі так казаць, гэта, канешне, каб у жыцці не бегалі. І гэта, канешне, комплекс уяўленняў пра дзяўчын. Ну, адкуль самі русалкі, што, як правіла, гэта дзяўчыны, якія патапіліся маладыя, або што гэта нявесткі маладыя і гэтак далей. То бок так, як малююць у мульціках, дзе гэта русалачка такая нафарбаваная, прыгожая ходзіць, такога не было. Это звычайныя дзяўчыны, тапельцы такія былі. Вось. Ну, часам кажуць, што прыгожыя там дзяўчыны, якія, ну, такі ў іх лёс склаўся. Што, па сутнасці, калі з самагубства яны скончылі жыццё, яны як бы застаюцца на гэтым свеце ў такой форме. Ну і класічныя усялякія уяўленні, што там і русалку, калі водзяць на тэрыторыі Беларусі, і на граной нядзелі русалкі спявалі і гэтак далее. Так. То бок гэта асобна, канешне, вельмі вялікі пласт. У атласе таксама плануецца некалькі такіх пытанняў узняць. Вось. Але, у прынцыпе, калі цікава, можна ў інтэрнэце пашукаць часопіс «Беларускі фальклор», у якім у тым ліку друкаваліся карты, звязаныя з русалкамі, па тэме русалак. Там акустычны вобраз русалак, выявы, як там русалак бачылі, і так далее. У нас гэтая тэма даволі добра распрацаваная, і вельмі, вельмі, канешне, гэта пашыраная з'ява на тэрыторыі Беларусі, калі, ну, людзі вось так, да, бачылі і верылі. Прычым таксама зноўку нехта кажа,
я сама бачыла русалку, яна з жыта выходзіць, вось такая страшная там, а я маленькая была і збегала там. А нехта, конечно, кажа, ай, там бабы распавядалі забабоны гэты, што вось там русалкі гэты такія ходзяць там. Вось. Таму і такое сустракаецца. Я думаю, дарэчы, па тэме русалак і дагэтуль можна даволі шмат запісаць, таму што ўсё-ткі гэтая тэма звязана з абрадавасцю, яна звязана са спевамі, і гэта такая, ну, ўсё-такі, напэўна, больш частотная тэма і больш такая папулярная. З оркамі трошкі складаней, таму што згубілася гэтая прагматыка, ніхто ўжо асабліва не глядзіць. А калі ў абрадах пастаянна гэта згадваецца, вось, ну, нават намінацыі, калі згадваецца, там назвы русалак, гэта ўжо, ну, нейкім чынам чалавек цікавіцца пачынае. Як, што там, як бачылі там. Вось. Ёсць нават адна фіксацыя, калі кажуць, што русалка мужчына там стаў. Вось. Ого, гэта ў Беларусі так нехта распавядаў? Так, ну, але гэта такі адзінкавыя зусім фіксацыі, што такі, я не ведаю, трансгендер, напэўна, нельга тут сказаць. Ну, такі русал. Ёсць русалкі, а ёсць русалы. Ну, это, конечно, это прыдумкі, конечно, хутчэй за ўсё. Вось. Ну, або такія адзінкавыя фіксацыі, якія не характэрны, конечно, для беларускай традыцыі. У нас это звычайна дзяўчыны. Маладыя, якія памерлі. Самае цікавае, што даходзіць да таго, што людзі часам распавядаюць пра колер валасоў русалак, пра вочы, якія ў іх там былі, што о, там зелёныя валасы, напрыклад. Ці там вось такія вочы там былі. То бок гэты вобраз, ён сапраўды вельмі добра распрацаваны ў традыцыйнай культуры і даволі добра захаваўся. І таму, можа быць, калі-небудзь атрымаецца зрабіць асобнае выданне менавіта па русалках толькі. З мапамі, з апісаннем. Вось. Я думаю, што гэта будзе вельмі цікава, таму што зноўку гэта дасць магчымасць тады, можа быць, у чымсьці захаваць гэтую рэгіянальнасць вераванняў і, можа быць, дасць магчымасць развіць нейкія новыя вось гэтыя вобразы, але ўжо звязаныя з сапраўднымі русалкамі, калі так можна казаць, а не з такімі прыдумкамі больш. Хаця ёсць і русалкі, як што іх з хвастамі бачылі. Але гэта зноўку гэта такія хутчэй, ну, малаколькасныя фіксацыі, і яны ніяк не згрупаваны ў нейкі рэал. То бок там-сям сустракаюцца. Так, то бок это такія раскіданыя атрымліваюцца фіксацыі, там ужо не зусім ясна. Ну, як бы, можа, это ўжо больш сучасныя запісы, можа, там, ну, складаней адказаць. Тым больш хвастатыя русалкі, это, канешне, ўсё-такі, па ідэі, больш датычыцца да марскіх русалак, дзе гэта там натуральна, да, пены плавалі. Ну, вось. У нас ўсё-такі лясы, азёры, балаты, рэкі, у нас з хвастамі не паплаваеш. Лепей у лесе схавацца або ў жыце. Вось. Таму у нас, да, у нас такія антрапаморфныя больш, чалавекападобныя, і, ну, вось такі персанажы у нас сустракаюцца. Добра. Атрымліваецца, тэма цікавая, і ты сказаў, што гэта пра русалак можна выдаць асобную кніжку, а ёсць нейкія такія яшчэ героі, пра якіх таксама можна выдаваць кніжкі, таму што ў Беларусі на гэта і пазбіраць можна, і інфармацыі шмат ужо назбірана. Ну, з таго, што, у прынцыпе, таксама мы паспелі там карты выдаць, гэта ваўкалакі. Вось, у прынцыпе, таксама атрымалася даволі шмат назбіраць. З архіваў, канешне, гэта і палескі архіў. Вось, гэта і архіў вось, был, які цяпер у акадэміі навук знаходзіцца. Ну, там таксама свая спецыфіка можа быць, бо часам ваўкалака называлі не канкрэтную міфалагічную істоту, а чалавека такого закрытага, які не хоча ні з кім размаўляць. Ой, як ваўкалака там ходзіць, ні з кім не хоча камунікацыі. Ну, я памятаю, у вёсцы казалі так, типа, воўкам, толькі ўжо не ваўкалакам, а воўкам так казалі на людзей. Так, то такое магло быць. Потым, у прынцыпе, ёсць такое распаўсюджанае на Палесе, ну, таму што там і запісаў ўсё-такі больш, гэта ўяўленне пра тое, як чарадзей, якога там не запрашалі, да прыкладу, на вяселле, ну, ці пакрыўдзілі яго, як ён увесь гэты вясельны паезд, як кажуць, пераўтвараў проста ў воўчую стаю. І прычым таксама там розныя варыяцыі ёсць, на колькі год ён пераўтвараў. Вось. Таму, як бы, з ваўкалакамі цікава, бо гэта такі персанаж, які часам ахвярай быў, бо маглі зрабіць, ну, з яго маглі зрабіць ваўкалака адмыслова.
А часам гэта наадварот які-небудзь чараўнік, які адмыслова станавіўся ваўкалакам, праз якія-небудзь нажы пераскокваў, які трэба ў пень убіць. Вось, або праз паяс які-небудзь там, ну і гэтак далей. Вось, то бок таксама гэта даволі пашыраны вобраз, але атрымліваецца, што тут ужо, канешне, папрасцей, я маю на ўвазе у параўнанні з русалкамі, таму што ну, ваўкалак сам па сабе гэта ўжо аблічча воўка нейкае. Таму гэта ці чыстай формы воўк, які ўжо бегае, ці гэта калі у некаторых выпадках, калі парушалі вось гэты працэс станаўлення з ваўкалака ў чалавека, у чарадзея, тады ў яго маглі там ну, заставацца нейкія там поўсці, там шрамы, там. Это такая стандартная тэма ў прынцыпе, але гэта ўжо тое, што таксама існуе ў прынцыпе ў традыцыі. Вось, гэта натуральнасць, гэта не так, што там якія-небудзь прыдумкі легенд, я не ведаю, браці Грым там, ці яшчэ хто-небудзь. Вось, такія ну, не сучасныя, конечно, інтэрпрэтацыі, а такія рамантычныя інтэрпрэтацыі. Вось, гэта ну, такія з больш-менш асноўных. Ёсць там усялякія ўяўленні звязаныя, ну, праўда, гэта ўжо не столькі, можа, міфалогія, колькі такая прагматыка, што ласкі жывёлы такія, што яны маглі бегаць і там каровам там замінаць. Вось, і гэтак далей. Яшчэ з такіх персонажаў гэта, канешне, вуш. Пра ласкі я чула, бабулі такое, так. Конечно. Так, атрымліваецца, што ласкі сапраўды замінаюць? Конечно. Так, все, зразумеў. Да, я ж кажу, што гэта такі больш прагматычны бок, але так, даволі папулярны. Вось, там усякія, ну, пратраўкі ёсць, там, што карова магла там з'есці там траву нейкую, і потым трэба было бруха прабіваць, уздуць, каб не было. Гэта ёсць спецыялісты па гэтай тэме. Яшчэ з такой сапраўды вельмі важнай, напэўна, тэмы для Беларусі у тым ліку, гэта, канешне, змеі. Змеі, вужы, усялякія гэты ўзвіжанні, калі свята, калі там гэты вужы цары і гэтак далей. І чаму гэта важна? Таму што тут у нас ужо такія сур'ёзныя паралелі ідуць з балтыйскімі ўяўленнямі. Вось. Ну, тым больш там Літве, Латвіі, там гэтай сімволікі даволі шмат вужовай, змеінай. Вось. А ў нас сапраўды даволі шмат з ім звязана. Ну, як я ўжо казаў, што з гэтай зоркай, якая ліціць па небе, часта казалі, што от на змею падобна. От это змей там палецеў. Ну, проста, што агністы такі. Вось. Але ось ужо, канешне, калі гэта цар вуж які-небудзь, там, калі трэба было кінуць на яго нейкую тканіну, там, карону забраць, это таксама даволі распаўсюджаныя персонажы. Вось, гэта папулярны і гэта такі, ну, архаічныя вобразы ўжо ідуць. Это, прынамсі, гэта указвае на тое, што людзі даўно жывуць побач з вужамі і змеямі. І таму такі пэўны сімбіёз нейкі сфармаваўся. Вось. Ну, астатнім ёсць там, канешне, асабліва цяпер папулярныя гэтыя кнігі робяць, калі там всякія жэўжыкі, зюзі і гэтак далей. Ну, але гэта, канешне, так, это такія напаўпрыдумкі дзесьці, напаўадзінкавыя фіксацыі, это, ну, это не супер распаўсюджана. То бок гэта азначае, што у традыцыйнай культуры беларускай гэта не настолькі было важна. Это можа быць рэгіяналізм, это можа быць прыдумка. Ну, і ясна, адзін з такіх папулярызатараў это Шпілеўскі, драўлянскі. Там ёсць розныя даследаванні, ёсць даследаванні, дзе кажуць, што ён там зусім усё навыдумляў, ёсць такія, дзе кажуць, а не, вот там некаторыя сапраўды там фіксуюцца там дзесьці. Але праблема у тым, што усе гэтыя рамантысты 19 пачатку 20 стагоддзя, ну, канешне, хутчэй 19 канца там, яны іх потым проста сучасныя даследчыкі беруць, не аналізуюць, дзе там праўда, дзе неправда, вось, не глядзяць на агульны матэрыял, які ёсць на агульную карціну, і проста займаюцца такім наватворамі такімі. А людзям гэта падабаецца, і з аднаго боку гэта плюс, таму што, па-першае, гэта азначае, чалавек цікавіцца сваёй культурай традыцыйнай, чым гэта кепска. Это таксама нейкі новы этап фармаванне такой, як бы, праўда, ўжо не традыцыйнай культуры, а такой нейкай гарадскі, такі вяскова-гарадскі міфы нейкія. Вось. Ну, просто гэта не мае дачынення да архаікі ўжо. І казаць, што гэта ісконна беларускі ўжо, ну, не мае сэнсу. Да, это наватворы нейкія, казкі ж цяпер пішуць, да, пра нейкіх персонажаў, выдумляюць персонажы, беруць там японскіх персонажаў.
Ну, а тут могуць сваіх узяць нейкіх. Дарэчы, нехта там рабіў з нейронных сетак апісанне бралі сайтаў персанажаў міфалагічных розных і глядзелі, як нейронная сетка будзе фармаваць, ну, які малюнак зробіць. Это прикольна, таксама тэма, такая ўжо спалучэнне ідзе прама сучасных тэхналогій і атрымліваецца ўжо, ну, такіх псеўдаархаічных уяўленняў. А гэта ўсё па сутнасці ж фармаванне новых сэнсаў, што вельмі важна, таму што калі не фармуецца нічога новага, это ўжо кепска, бо тады атрымліваецца стагнацыя ідзе культурніцкая. Вось. А яно ж павінна, ну, нейкім чынам жыць. І, ну, няхай у такой форме трохі крывой, але, ну, як бы проста нешта новае на базе старога, што таксама важна. Ваўкалакі, русалкі, адразу хачу сказаць, вось тут таксама з'явіцца, ёсць такі канал беларускі YouTube, называецца «Міфавлогія Беларусі». І там якраз такі чалавек спрабуе стаць ваўкалакам, пераскокваючы праз нож, напрыклад, уначы гэта робячы, каля вогнішча. Гэта ўсё можна паглядзець, і пра русалак таксама не так даўно выйшла серыя, вельмі цікавая, таму абавязкова падпісвайцеся і падтрымлівайце. Вось. Пра ваўкалакаў, канешне, гэта добра. Ну, цікава, што чалавек ужывае, каб стаць ваўкалакам. Ён проста спрабаваў, прачытаўшы таксама розныя кніжкі, то бок не той, што там па адной, а розныя крыніцы, і пра гэта вось распавядае, і некаторыя спрабуе зрабіць нават вось як апісанне. Вось, таму так, цікавы такі канал, можна паглядзець. Я думаю, калі я пень галавой цюкнуцца, можна і ваўкалакам стаць. Прынамсі, закрытым чалавекам дакладна. Не, ну, я жартуючы, канешне, кажу, гэта такое атрымліваецца нейкая ўжо не гістарычная рэканструкцыя, нейкая міфалагічная рэканструкцыя. Гэта цікава. Зноўку, гэта вельмі класна ў плане як вось фармаванне на базе нейкіх вобразаў традыцыйных. Вось нешта такое парабіць. Яно нават проста, як там хтосьці праз плот там скочыць, да? Хтосьці там, я не ведаю, нейкі стравы робіць. Ну, а чалавек спрабуе знайсці там русалак, там яшчэ кагось. Это ж цікава. Вось. Ёсць цікавыя фільмы там звязаныя, не памятаю, польскі, здаецца, там, дзе паказваюць гэтых персанажаў, але паказваюць палудніцу, здаецца, там яшчэ кагосьці, але паказваюць, ну, рэальна, як бы гэты чалавек мог уяўляць сабе. Вось. Дарэчы, з такіх, ну, не той, што міфалагічны персанаж, канешне, але даволі распаўсюджаная тэма гэта хадзячыя нябожчыкі. Таму што людзі, ясныя справы, яны мерлі, вось, і даволі часта, асабліва, ну, ёсць такія ўяўленні, там, калі дзяўчына там па сваім мужу там плачыць, там, то ён тады мог прыходзіць, ад яго пазбаўляцца трэба, там мак які-небудзь кідаць, там, каб ён не хадзіў, там, і гэтак далей. Это таксама вельмі вялікая тэма, бо яна, ну, натуральна звязана з часткай жыцця чалавекам, такой вельмі блізкай. Это, напэўна, і часткова ўжо завязваецца на сон, да, на соннікі. А вось што там, калі ты бачыш, што чалавек ува сне да цябе нябожчык прыходзіць, і гэтак далей. То гэта таксама, ну, не зусім тая міфалогія, калі там змеі лётаюць, там, вось, але тым не менш, это частка традыцыйнай культуры, гэта вераванні, якія існавалі, і я ўпэўнены, што і дагэтуль ёсць людзі, якія і вераць у гэта, вось, і гарадскія людзі, якія там цікавяцца гэтым усім. Містыка, эзотэрыка, проста новыя словы ўзялі, містыка і эзотэрыка, а па сутнасці то гэта і раней было, толькі ў іншай трошкі форме. Мы казалі пра ось гэтага нябожчыка, які ходзіць, пра ваўкалаку і русалку. Усё ж гэта такія больш адмоўныя нейкі персанажы, злыя. Ну, ладно, злыя, не адмоўныя, а такія ўсё ж пра... А ці нейкі даследаваліся, магчыма, і пра што-небудзь такое добрае? Нейкі дамавік хаця б, нешта такое ў Беларусі? Ну, хатнікі розныя. Так, так. Ну, так, ёсць і такія групы даследаванняў, канешне, якія звязаны з... У тым ліку і вуж, ён лічыўся як бы вобраз вужа, это у тым ліку такі хатнік, тыпу. Просто што ён пераўтвараўся. Ёсць жа там вераванне, што малако ставілі, да прыкладу, каб ён там жыў, дапамагаў. Але тут ёсць такі момант, што гэты персанаж не тое, што яны злыя. Гэта амаль заўжды гэта амбівалентны вобраз. Это двухбаковы вобраз. Таму вельмі складана казаць, што там нябожчык, ён там тыпу суперзлы.
ён не той, што ён просто прыйшоў з таго свету сюды. І чаму ён прыйшоў? Таму што вось жанчына трызніць па ім. А чаго ты трызніш? Ну, трэба далей жыць. Вось. Таму гэта хутчэй такое павучэнне, што людзі сыходзяць і трэба далей працягваць жыць, як бы не было. Вось. Таму гэта зноўку это хутчэй это такія заўжды вобразы двухбаковыя. Вось. Такога прама зло і добро, ну, это ж хутчэй фармаванне такія больш хрысціянскія, да, дзе ў нас ёсць яўнае добро і яўнае зло. Хаця калі так паглядзець, Люцыфер, ён па сутнасці таксама быў арханёлам калісьці. Вось, то будуць такія трансфармацыі, ну, калі мы пра хрысціянства кажам. Вось. І, канешне, у гэтым плане вельмі папулярны вобраз гэта чорт. І гэты бясконцы легенды, што мужик сустракае, да прыкладу, едзе праз мост і бачыць там нейкі мехта, ці барана гэта бачыць, не можа далей ехаць, потым гэты баран смяецца і ўцякае там. А гэта чорт там пераўтварыўся. Ці ёсць, да прыкладу, такія камяні, тып камянёў з лункамі, з ямкамі. Яны распаўсюджаны больш на поўначы, канешне, але ў нас таксама сустракаюцца, і яны цікавы тым, што невядома, навошта яны выкарыстоўваліся. То бок у тыя, якія сакральныя камяні, там следавікі, там ясна, у прынцыпе. А вось гэтай з ямкамі, ну, ёсць вельмі шмат гіпотэз навошта. Такое ўсё легенды, ёсць адна легенда, здаецца, ці з Глыбоцкага раёна, ці з якога, што у гэтым камяні, вось гэтай лункі, гэта таму, што чэрці у дучкі гулялі, гэта гульня такая. Вось. Ну і астатнім проста з чарцямі, канешне, гучыць, канешне, весела, з чарцямі шмат што звязана. Вось. Але гэта сапраўды так, гэта і вялікая колькасць легенд, якія ёсць. І тут важна тое, што у пэўны момант гэты вобраз чорта, гэта ж больш хрысціянскі такі. А вось што за ім стаяла раней, так. Там магло проста трошкі іншае быць. І чалавек мог забыць намінацыю, ці вобраз мог там, не вобраз, канешне, а саму, ну, назву. Вось. Але вось гэтая функцыянальнасць таго персанажа былога, яна проста перанеслася на чорта. Вось. Таму гэта, безумоўна, гэта таксама, калі так пра міфалогію казаць, ну, гэта, канешне, папулярны вобраз. Вось. І тыя самыя хатнікі, якія-небудзь там таксама маглі параўноўваць, о, там, з чартом, бо это, ну, таксама ж страшна. Вось. Там, калі сидзіш, там, асабліва, напэўна, калі дзеці, і там яны чуюць, і там страсе, нешта ходзіць, там, што, канешне, страшна становіцца. Так. Всё, іх пугаць, это пужаю, там, о, это там чорт, не хадзі, там, туды не хадзі, сюды не хадзі. Вось. То таксама нейкая такая прагматыка і функцыянальнасць ёсць. Вось. Але, ну, яна такая ўжо, канешне, даволі моцна змяшаная ў тым ліку. Так што даволі шмат у нас такога ёсць, што можна выкарыстоўваць і трэба выкарыстоўваць. Вось. І гэтыя сімвалы выкарыстоўваць, фармаваць новае нешта. Яшчэ цікава пра месяц паразмаўляць таксама. Якія вось легенды там вось пра месяц. Гэта, мне падаецца, вось сонца месяц гэта самае асноўнае, там не так часта мы можам бачыць там і падаючую зорку, як кожны дзень мы бачым сонца і месяц. Ці ёсць нейкія такія беларускія легенды, магчыма, пра месяц ці пра сонца, якія, ну, вось вельмі цікавыя, ці нідзе раней вось не чулі, а ў Беларусі ў некалькі разоў сустракаліся. Не, здаецца, такіх няма, і хутчэй за ўсё іх асабліва і не можа быць. Таму што закон таго, што гэта архаічны вельмі вобразы, вось, яны будуць характэрны для розных традыцый у розных культурах. Ну, як правіла, што гэта вочы, да прыкладу. У загадках, да прыкладу, ёсць, што гэта за вочы, адно свеціць уначы, другое ў дзень, там, да прыкладу, што месяц і сонца. Вось. Ёсць такія ўжо больш вобразы казачныя, што тыпу сонца гэта блін. Да? Ну, такі вобраз тыпу. Але гэта зноўку, гэта ўжо хутчэй такія, ну, нейкія з легендамі звязаны з такімі больш, чым з рэальнымі міфалагічнымі ўяўленнямі. Вось. І тут, канешне, мы маглі бы прыйсці да астралогіі трошкі, таму што у якім сэнсе, што у класічнай астралогіі такой сярэднявечча, да прыкладу, і месяц, і сонца гэта планеты былі. І, адпаведна, там гэты лічылі, дзе там у якім доме стаіць гэтыя планеты, калі чалавек нарадзіўся, і гэта далі звязвалі. І гэта такая астралогія, хутчэй, на вылічэнне. Народная астралогія, калі карыстацца гэтым тэрмінам як астралогія, не адна астралогія, буду называць проста, а то тут зараз мы выдумляем тэрміналогіі. Вось, гэта хутчэй прадказанне, это сеў, падлічыў, калі што. А наадварот, гэта ты выходзіш, глядзіш на зоркі, да прыкладу. Вот шмат зорак на каляды, значыць, грыбоў будзе шмат улетку, там, ці ягад будзе шмат.
ты выходзіш, глядзіш, ага, там зорка полетела ў той бок, вот там жаніх адтуль будзе, значыць. То бок, як правіла, прыкметы вось гэты не толькі звязаныя, канешне, з небеснымі аб'ектамі, а ўвогуле там боты тое, што кідалі, Так. колькі ахопіш там гэтых, я не ведаю, на плоце, да, вот Штахецін, так. штахецін, да, і гэтак далей, гэтак далей. І яно ўсё вядзе да таго, што няма падліку тут. Тут ёсць лік у плане колькі, 5, 7, але гэта тая дзея, якую ты не можаш прадказаць. Ясна, што людзі спрабавалі неяк сябе падмануць, і захадзе маглі нешта там падгледзець, выбраць, але ў астатнім гэта ўсё адно, гэта не канкрэтная матэматыка, это не канкрэтны падлік ідзе. Так што гэта і звязана, я ж кажу, як і зоркамі такая астралагічнае ўяўленне. Нават я памятаю, жанчына мне адна распавяла такую, не легенду, а карацей, на вёсцы жыла жанчына адна і нарадзілася дзяўчына маладая. І гэтая бабка, яна выйшла на вуліцу, это мне распавядала іншая там жанчына. Яна бачыла, як гэтая бабка выйшла на вуліцу, нешта паглядзела там на зоркі, вярнулася і кажа такая: вось у цябе будзе дачка прыгожая вельмі, але застанецца на ўсё жыццё адна. І потым гэтая жанчына дадае, што да, так і было, што дзяўчына прыгожая вельмі нарадзілася, але неяк не шанцавала. Тут, канешне, адказаць, як яна прадказала гэта, то бок практыка канкрэтная, што там яна рабіла. Але ёсць такія фіксацыі. То бок гэта, з дзесятак, можа з дзесятак, але не нашмат больш. Таму што ўсё-такі людзі, якія валодалі такімі ведамі і вераваннямі, як правіла, не асабліва імі дзяліліся з кімсьці. Вось. Это добра, калі там пра замовы кажуць, пра практыкі, як там замоўны гэта ўсё рабіць, шаптаць, як. Вось, але ж гэта зноўку, гэта вельмі ўжо такі спецыфічны пласт культуры. Вось. Таму астралогія у такой форме, калі можна сказаць, яна прысутнічала. Вось. Да і не толькі прысутнічае, да прыкладу, чалавек выходзіць, асабліва, калі былі персеіды, да, і такі: ой, трэба загадаць жаданне, і вот стаіць, чакае. Вот загадаў і чакае. Это ж таксама ўжо элемент ідзе такі больш выпадковасці. Ага, там, не упала, заўтра пайду пагляджу. Вось. Але ўсё адно застаецца, што ты не можаш падлічыць дакладна, калі гэта адбудзецца. Ты не можаш падмануць лёс. Вот так я бы сказаў. Таму што лёс, ён як бы на той ён і лёс. Вось. Карма. Так, кон яшчэ, так, пра месяц яшчэ дацапытаюся, а як тады тлумачылі, калі казаць пра вочы, так, вось месяц, ён жа бывае там маладзіком, бывае у розных сваіх фазах. Як вы гэта тлумачылі, што яны бачылі? Это добрае пытанне, шчыра кажучы. Там былі розныя назвы, канешне, і гнілец, і чарнец, гэта калі не бачна там асабліва. Ага, клас. А такія змены прама квадраў, я шчыра кажучы, штосьці так адразу не магу прыгадаць, якім чынам. Вось. Іншая справа, што ў цэлым было шмат звязана, на якую квадру што саджаць, там, да прыкладу, там з менструацыямі, калі што звязана, там, калі што рабіць лепей, гэтак далей. Гэта вельмі шмат, канешне. То бок гэта вылічвалі атрымліваецца, па фазах месяца? Канешне. Да прыкладу, калі казаць пра нейкае, што саджаць, глядзелі, да прыкладу, па сімвалізм быў такі, што калі гэта поўня, тады лепей садзіць тое, што клубнем расце. Калі гэта маладзік, тады трэба тое, што ўгору ідзе, не клубнем. Так. Гэта самае простае такое, кажу, стандартнае больше. А так, у прынцыпе, асноўная ідэя ў тым, што былі два календары, па сутнасці, сонечны і месяцовы. І, адпаведна, на базе гэтых календароў і фармавалася даволі часта агракультурная. А далей гэта ўсё яшчэ і далей працягвалася на іншыя аспекты жыцця, вяселлі якія-небудзь, калі там лепей ладзіць, там што рабіць, пачынаць, да прыкладу, нібы добра, калі месяц пачынае расці. Ты пачынаеш новую справу, вот і месяц расці. Ці наадварот, канешне. І наадварот, лепей, калі на гнілец ідзе, калі ўжо адыходзіць месяц, тады лепей ўжо не пачынаць справу. Таму што як бы месяц там ужо памірае. Адна з легенд, я узгадаў, што месяц проста разрубаюць. Ён таму як бы памірае і потым нараджаецца зноў. Вось такі, такіх легенд ужо нават у 19 стагоддзі не вельмі шмат было, таму што это настолькі аб'екты папулярныя былі, што, канешне, людзі ўжо не ўсе ведалі, напэўна, не ўсе ўзгадывалі.
Ну і як бы можа больш прагматычна ўжо ставіліся да гэтага ўсяго, глядзелі там інакш. Цікава, Юры Чарнікевіч, вось дыялектолог, з якім мы размаўлялі, ён якраз сказаў, што вораг дыялектолага гэта адукацыя, таму што чым менш адукаваны, тым больш ты свае гэтыя вераванні і свае там словы нейкія, ты атрымліваецца у вас тое самае? Ну, канешне, таму што калі ты можаш патлумачыць быццам бы ўсё, тады гэта ўжо становіцца... Не, ну ўсё патлумачыць нельга. Это, ну, зразумела. Калі бы ўсё можна было патлумачыць, навошта жыць? Навошта сусвет гэты? Не, ну вот я, да прыкладу, калі на вёскі прыязджаў там у экспедыцыі, мне часта казалі: ой, якая у вас прыгожая беларуская мова, у нас тут так не гавораць там. Тут хутчэй самае галоўнае гэта зафіксаваць гэта аўдыо, відэа, а далей ўжо, ну, разбірацца, які там дыялект. Ну тут не пра дыялект атрымліваецца, а яны, напрыклад, ведаюць, чаму з месяцам так адбываецца, што такое зацьменне. Ну, таму што яны ўжо прачыталі там, не ведаю, кніжку па астраноміі, якія пачалі з'яўляцца, вось гэта адукацыя. А так атрымліваецца, ну і вам ужо таксама ж так не цікава, калі вось яны ведаюць гэта. Не, ну ўсё залежыць ад таго, якую задачу паставіць навуковую. Таму што яшчэ пачынаючы з 30-х гадоў, прыкладу, нават з 20-х, калі Федыроўскі слоўнікі рабіў, там частка тэрыторыі, не слоўнікі, мапы складаў, частка тэрыторыі таксама там Беларусі патрапіла. Яны рабілі так, яны бралі фіксацыі нейкай з'явы, дзе ёсць гэтай фіксацыі, дзе няма. І такім чынам можна было праглядаць, да прыкладу, як гэтыя рэалы, як гэтыя вераванні, дзе яны яшчэ існуюць у цэлым, а дзе ўжо не, і чаму яны не існуюць. Таму што маглі быць прыходы, да прыкладу, якія-небудзь, дзе пашыраная адукацыя вельмі ішла. Маглі быць гарады, да прыкладу, якія моцна развіваліся, і такім чынам традыцыйныя гэта ўяўленні, яны проста пераходзілі ў навуковыя больш уяўленні. Таму выяўляць насамрэч і сучасныя назвы, ну і традыцыйныя, яно, канешне, калі такое сур'ёзнае даследаванне рабіць, это таксама было бы добрым. Вось. Іншая справа, што, канешне, проста цяпер адукацыя зусім ужо стала сур'ёзная, і там это хутчэй, канешне, толькі калі людзі ўзгадаюць нейкія там прымхі, забабоны там і вераванні старых людзей, як правіла. Вось. А сучасныя, ну, я ж распавядаў, ездзіў на вёску на адну і хацеў запісаць назвы раслін. І жанчына мне там ўсё распавядае, якая расліна, для чаго яна патрэбная. Я такі запытваюся, адкуль вы гэта ведаеце? Я-то чакаў, што она скажа: вось, моя там бабка, яна там гэта збірала, траўніца якая-небудзь. Ну, кнігу дастае. Во, з кнігі, вот з кнігі гэта ўсё. Вось, таму адукацыя павінна быць, безумоўна. Але проста, ну, то, з чаго мы пачыналі размаўляць, што добра, калі ўсё адно вот, людзі пазапытваюцца ў сваіх бацькоў, ось, у сваіх старэйшых нейкіх сваякоў, можа, яны нешта такое памятаюць яшчэ. Это не абавязкова ж, канешне, пра зоркі. Гэта могуць быць нейкія крыніцы, якія побач, камяні, это нейкія лясы могуць быць, гэта могуць быць святыя дрэвы. Таму што, да прыкладу, з дрэвамі таксама вельмі шмат звязана на тэрыторыі Беларусі. І нават калі яны гэта даведаюцца, это ўжо будзе плюс, таму што тая прастора, у якой яны будуць жыць, яна для іх жывой стане. Таму што так, калі жыць і так, о, дубы, о, рака, ну, як бы добра, але тады няма жывасці нейкай, такой вось, ну, я маю на ўвазе такой традыцыйнай жывасці, да, што нешта там звязвае, можа быць, з эпохамі, з пакаленнямі, і калі чалавек можа нешта распавесці пра гэта. А яно ж, ну, далёка не ўсё там навукоўцы фіксуюць, ну, безумоўна, і толькі калі самі людзі пацікавяцца і калі проста буду цікавіцца тое, што вакол іх. Вось. Это быў бы вялікі плюс. А так, калі збіраюць інфармацыю, могуць дасылаць, вось вам могуць даслаць. Можа, ёсць цікавыя мясціны, куды варта было бы паехаць насамрэч. Можа, варта было бы запісаць нейкую бабульку цікавую, якая там штосьці ведае такое унікальнае, можа быць. Ці проста там мова цікавая, вельмі жывая. Таму што, канешне, Палессе і поўнач Беларусі, ну, даволі моцна адрозніваюцца ў моўным плане. Вось. Таму пасыл, канешне, тут такі, што адукацыя, а, канешне, трэба і такія простыя нейкія рэчы, простыя словы ведаць. Вось. Бо яно тады проста робіць больш жывым сусвет свой.
больш разнастайнасці просто ёсць. Здесь можна слоўца нейкае выкарыстаць, да, ці вобраз выкарыстаць. Вось такіх прыкладаў, такіх больш сучасных, это гульня «Ведьмак». Это ж круто, это супер. Яны ўзялі просто вобразы гэтыя славянскія, цэлы сусвет там перанеслі у гульню па сутнасці. І ўсё, і супер, гуляюцца народ і дагэтуль. А пад гэта мерч. Все, пад гэта можна мерч зрабіць і зарабіць грошы. Про Ведьмака цікава, так, это ж яна, калі выйшла, яна стала гульнёй года, там, так, калі так. все гулялі ў яе сапраўды. Так у гэтым і прыкол, што яны-то ўзялі славянскую міфалогію, вось, і запусцілі ў гэты сусвет сучасных людзей, калі можна так сказаць. Это ж класна. І наконт мерча. Я хацеў яшчэ атрымаць распавесці, паводле вашых даследаванняў Белпошта выпусціла ж набор марак. Праўда ці неправда? Праўда. І там атрымліваецца менавіта назвы сузор'яў народныя, вось перададзеныя разам з малюначкамі, вось намалявана. І іх вось якраз сказаць, калі пра такі міні-мерч, але ў маштабах, можна сказаць, краіны, калі вось атрымліваецца кожны можна прыйсці і набыць гэты набор, ці ўжо немагчыма набыць, не ведаеце, прадаецца ці не? Па-першае, яны зрабілі спачатку гэта, а зусім недавно зрабілі нейкі другі набор, толькі, здаецца, ўжо ўзялі не народныя назвы, а навуковыя. Там просто была такая гісторыя, што мяне папрасілі падрыхтаваць невялікія тэксты, назву сузор'яў, вось, і хацелі там гэта аформіць, я кажу, што бярыце, што мне з гэтага ўсяго, абы было. Вось, просто што мне стала, так бы мовіць, трошкі дзіўна, што я пабачыў, яны назвалі гэта «Зорнае неба вачамі беларусаў». А гэта тая фраза, якую я прыдумаў яшчэ год 10 назад, калі выступаў. І для мяне гэта просто стало трошкі такім, я вельмі рад, вельмі класна ўсё якасна зрабілі, але чаму трэба было вам браць гэтую назву, якую я выкарыстоўваю ў сваіх прэзентацыях? Мне просто, я не разумею гэта. Можна ж было сваё нешта прыдумаць, і тады гэта увогуле ідэальна было бы. Так, яны маглі б просто... Это ж я разумею, што гэта просто назва, але такого не разумееш просто. Это ж можна сваё нешта прыдумаць, увесці нейкія новыя там наборы, там потым увесці, або серыю нейкую увесці ж можна. А так атрымліваецца, што это тады па сутнасці прывязка ідзе да таго, што я рабіў непасрэдна як падчас прэзентацыі. То бок гэта, і іншыя трошкі моманты тады ўзнікаюць з гэтым. А так яны малойцы, яны ўсё суперкласна зрабілі. Я ж кажу, яны хацелі афіцыйна дамову нейкую аформіць, каб нейкія там грошы далі, але навошта? Там бы, па-першае, это капейкі, а па-другое, лепей так просто дапамагчы, каб людзі зрабілі і распаўсюджвалі. Так, атрымліваецца, ты, хто збірае маркі, не толькі можна, атрымліваецца, прыйсці хаця б набыць і заўсёды мець перад вачыма назвы беларускія, гэта ж беларускія, атрымліваюцца, назвы сузор'яў. Так, і наколькі я ведаю, у Літве гэта, ў прынцыпе, даўно ўжо было зроблена. Але ось цікавы яшчэ момант, дарэчы, узгадаў наконт мерч. Ёсць такі артефакт «Карэц браціна», які захоўваецца цяпер у Раўпішах у музеі, здаецца. Карэц браціна. Браціна? І ўздоўж ідзе 12 сімвалаў. Вось. І Ёнас Вайшкунас, там яшчэ некаторыя даследчыкі лічаць, што гэта 12 знакаў задыяка, тыпу балцкіх або балтаславянскіх. І на аснове гэтага яны зрабілі майкі, магніты, календары, кнігу ён напісаў, там, дзе распавядае, чаму гэты знакі задыяка. То бок на аснове аднаго артефакта ён гэта просто ўсё нарасціў до такой ступені, што там, гэта такі у свой час гэта даволі папулярная была тэма. І гэта з аднаго артефакта, па сутнасці. А яшчэ раз, гэты артефакт дзе знаходзіцца? У Раўбішах. У нас. А зрабіў літовец? Да. І зрабіў гэта настолькі, што сапраўды, можна сказаць, і зарабіў на гэтым грошы, таму што... Грошы я не ведаю, зарабіў ці не, але... Зрабіў папулярным, як мінімум. Папулярным, так. Вельмі папулярным зрабіў. То бок я ж кажу, што там нейкі, магніцікі, там, ці там кулончыкі нейкія. Это ж прикольна, і ён же як зрабіў.
Ён узяў знакі задыяка, вот тыя, якія, ну, я не буду называць это знакі задыяка, назову выявы, якія на гэтым карце, Ага. і адпаведнікі, як ён вывеў знакі задыяка, ну, прынятыя тыпу. Сучасныя, Да, типа. Ага. так. Ну, ага. супер стары сучасныя. Так. Ну, мгм. Вось, і тады чалавек, калі глядзіць на гэта, яму ж цікава, там, вот, там, вадаліў, да прыкладу. О, а ў мяне вот такі знак, да прыкладу. Это тое самае, як у нас вось спрабуюць зрабіць. Ёсць кніга Кацера пра арнаменты, дзе беруць адтуль гэтыя вобразы розныя, кулончыкі нейкія робяць, там агня, вады, зямлі і гэтак далей. Вось. А ён гэта зрабіў на аснове вось гэтай браціны, якая ў нас знаходзіцца. Недавно даследчык адзін таксама трохі пісаў пра гісторыю гэтай браціны, што, здаецца, у Гародні спачатку была, потым падчас вайны кудысьці ў Маскву завезлі, потым з Масквы ў Нямецчыну, потым у Магілёў, карацей, там цэлая гісторыя, як гэтай браціна качавала па краінах, як гэты артефактам перавозілі. Але сам факт, што вот ён у свой конус узяў і сказаў, гэта балцкія знакі задыяка, прывёў кнігу пра гэта, ну, напісаў кнігу, а далей гэта проста пайшло ў масы. Вось, таму я да таго, што мы ж ніколі не ведаем, што ў нас яшчэ такого цікава захоўваецца, з чаго можна было, ну, вот, нешта знайсці, таму што ёсць некалькі цікавых артефактаў, ну, такія драўляныя календары, посахі такія, на якіх нібы нейкія засечкі або сімвалы. І вось лічыцца, што гэта такія былі драўляныя календары. У Літве яны даволі распаўсюджаныя. Вось у нас, здаецца, там 1 ці 2 фіксацыі ёсць. Я дакладна не памятаю ўжо. Але гэта ж таксама, гэта сімволіка. А сімволіка таксама ж распрацоўваецца, у дызайне распрацоўваецца, там, ну, не ведаю, зноўку там сімвалы сабе нехта там бярэ, там, вот это маё, там, нарадзіўся там у траўні, вот такі ў мяне сімвал, татуіроўку можна зрабіць. Так. Это ж, ну, кожны сваё нешта для сябе выбірае. Але да таго, што гэтае поле, яно даволі шырокае, калі займацца ім, калі зацікавіцца гэтым. Маю на ўвазе сімвалізма гэтага ўсяго. Так што тут можна і трэба нешта шукаць. А лепей гульню зрабіць. Зюзі, жэўжыкам, з ваўхалакам, з русалкай. Ну, і бегаюць, там квесты выконваюць, трэба ваўхалакам стартам на 3 там, луны. Всё, там шукаеш нажы, у пень убіваеш, скочыш. Гэта ж прикольно, вот як гэты чалавек спрабуе зрабіць з русалкамі, з ваўхалакам. А тут гульню можна зрабіць. Це ж супер. Я просто пра гэта не так давно задумаўся якраз пра гэты сусвет беларускай міфалогіі, калі паглядзеў серыял, зараз выйшаў новы серыял, які называецца Хаос. I don't know. Гэта серыял, які зроблены паводле старажытнагрэцкіх міфаў. Але там усё ў сучаснасці адбываецца. Ён настолькі афігенны, гэта не рэклама. За колькі? За 2 дні, вось цалкам увесь сезон просто прыглынуўся і ўсё. І сэнс у тым, што вось таксама адразу падумалася, у нас жа ёсць таксама свой сусвет вось гэтых міфаў, легендаў, і чаму нічога, нават, ну, такую нейкую, я думаю, фэнтэзі-кніжку стварыць, нейкую вось гульню, нейкі серыял. Гэта настолькі клёва, што я ў дзяцінстве зачытваўся проста кунам. Я, ну, шмат разоў перачытваў гэтую кніжку, яна вось была адной з любімых маіх кніжак. І вось калі б я такое чытаў пра беларускае нешта, ну, я б зусім таксама на гэта глядзеў па-іншаму. І, канешне, ну, вось так, гэта сапраўды класна, калі гульня нейкая з'явіцца, нешта яшчэ, я кажу. Тому я ведаю, што спрабавалі рабіць гэты картачныя гульні. Ну, маецца на ўвазе, калі настолкі. Так. Здаецца, спрабавалі таксама выкарыстоўваць там персанажы. Гэта таксама даўно было, я просто не ведаю, на якім этапе гэта цяпер знаходзіцца ўсё. Але спрабавалі такое рабіць. Просто што гэтыя настолкі адносна проста можна канвертаваць ужо ў гульню камп'ютарную. Это ж па сутнасці там стацыянарная графіка, грубо кажучы, якую там можна зрабіць. Тым больш, калі там усё ёсць. Ну, але ўсё ж грошы патрэбны. Толькі калі аматары робяць. Дарэчы, ведаю, што ёсць аматары у нас, якія робяць гульню па сярэднявеччы. Здаецца, у іх там ужо нават рэліз нейкі павінен быў быць. Міреус там штосьці называецца, лугі там нейкія такое. Так што у нас ёсць аматары, якія гэтым займаюцца.
Вось. Ёсць людзі, якія там усялякія віртуальныя робяць, ну, гэта ў віртуальных акулярах, там замак можна паглядзець, там мірскі, крымскі. Ага, так. Таксама гэта ж, ну, ўсё частка наша. Угу. Вось, выкарыстоўваць усё гэта можна. Мы ж таксама Беларусь, там ужо лічыцца колькі IT-краіна, IT-дзяржавай. І, канешне, так, это звяртаемся да ўсіх айцішнікаў краіны, так, што можна сапраўды нешта стварыць такое паводле, да нават вельмі добры прыклад гэтых бонсцікаў, калі там былі злыдні, апівень і гэтак далей. І за імі ўсе палявалі дзеці, з гэтага ж пачынаецца. З чаго пачынаецца родзіна? З бонсціка ў тваім смартфоне. Альбомах, так. І так, ну карсей так, пра гэта можна шмат чаго размаўляць. Я яшчэ хацеў усё ж паказаць гэтую кніжку, мы будзем ужо завяршаць. Добра. Але мне цікава, вось гэта кніжка этнаастраномія, так і называецца паміж небам і зямлёй. Дзе яе можна ўзяць? Узяць? Ну, у сэнсе, дзе яе можна... У бібліятэках можа ёсць. Ну вось, а набыць можна дзе-небудзь яе набыць? Яна зараз недзе прадаецца ці не прадаецца? Ну, лепей, напэўна, са мной звязацца тады. Вось, таму што там колькі асобнікаў засталося яшчэ, але ўжо зусім мала. Так, зразумела. Тады, калі што, можна напісаць куды там у Інстаграм, у Фейсбук, дзе калі што адшукаць. На Фейсбук можна напісаць. Тады мы пакінем спасылку на Фейсбук. Добра? Добра. Дзякую усім, што вы нас паглядзелі. Дзякую Цімафею за цудоўную размову. І мы размаўлялі не толькі пра этнаастраномію, а яшчэ шмат пра што. Таму, спадзяюся, вам таксама будзе цікава, як і мне. І падпісвайцеся на нашы сацыяльныя сеткі, пішыце Цімафею, калі хочаце кніжку, раптам яшчэ паспееце. І падтрымлівайце нас на Патрэоне. Дзякуючы вам, мы здымаем яшчэ і яшчэ. Зорных начэй. Зорных начэй, клас. Да пабачэння, дзякуй. Дзякуй вам.